то бок Да гэта зноў зараз, блядь, пачнецца вось гэтая тэма, разумееш, што давай вось у беларускім кантэксце размаўляць. У іх жа ніхуя няма ні украінскага грамадзянства, нічога. Блядь, пытанне, а якога хуя? Ну, гэта добрае пытанне, насамрэч. Ну, толькі гэта добрае пытанне? Так, да кіраўніцтва Украіны, у тым ліку вайсковага кіраўніцтва. Ну, я не вельмі сведчы ў украінскіх законах, просто мне здаецца, блядь, не вайсковае кіраўніцтва выдае пашпарты. Прымае вырашэнні, блядь, аб ўсёй вось гэтай херні. Ну, здараліся выпадкі і горш. Вось быў выпадак, як жа яго звалі, Верамейчык, па-мойму. Верамейчык, прозвішча яго было. Яго ўвогуле экстрадавалі з Украіны праз канфлікт са штабам нейкім мясцовым. Па-мойму, штабам палку Каліноўскага. Яго дэпартавалі, яго не захацелі прымаць ані ў Літве, ані ў Польшчы, ані ў Грузіі. Ну, у выніку чалавек апынуўся на тэрыторыі РБ. Зараз затрыманы і абсалютна невядома, што з ім адбываецца. Блядь. Ну, гэта вайсковы, так. То бок, невыдача грамадзянства гэта яшчэ не самае хуёвае, што можа спаткаць беларускага добраахвотніка ва ўкраіне. На жаль. Бля, я не чуў, блядь, пра гэтую гісторыю, я, сука, ў шоце. Гэта было ў мінулым годзе. Ось я памятаю, што прыкладна год таму, калі да мяне прыходзіў на стрым адзін грузінскі беларускі блогер, мы гэта абмяркоўвалі. Тады гэта быў лістапад, здаецца, ці кастрычнік 24-го году. Гэта была гучная гісторыя, але зараз пра яе сапраўды мала хто памятае, ёсць адчуванне. Ну, так, гэта вельмі непрыемная хуйня. То бок, я ў такія моманты проста вырашаю, што паходу украінцы і украінскія палітыкі проста не хочуць перамагаць у вайне. Таму што калі вы хочаце перамагаць у вайне, вы, окей, допустим, вы там не маглі рыхтавацца да вайны загадзя. Допустим, вам рашка поднасрала настолькі, што вы не маглі падрыхтаваць нармальную прафесійную армію, і вам трэба мабілізацыю сярод насельніцтва праводзіць, там бусіфікацыю, хуе-маё, і гэтак далей. Але нахуя вы тады пазбаўляецеся такім спосабам ад людзей, якія зараджаны настолькі за ваш бок у гэтым канфлікце, што яны гатовыя ахвяраваць уласнымі жыццямі. Вы іх проста пасылаеце нахуй. Ну, удачи вам перамагчы ў вайне, што тут сказаць. То бок, паходу, Украіна настолькі ж эфектыўную праводзіць унутрывайсковую палітыку, як і міжнародную, як і замежную сваю палітыку. У дачыненні там да Трампа, да Ізраілю і гэтак далей. А што, з Ізраілем ужо паспелі пасварыцца? Да яны пастаянна... ты, напэўна, пра прызнанне пластыліны. І па прызнанні пластыліны, і раней. Блядь, да я Палестыны, во. Не, ў першы раз ты правільна сказаў, ты нешта блытаеш, па-моему. Да, ахуенна, блядь. Значыцца, там же і раней, там усе... Мы на Твічы ці на Ютубе? Мы на Твічы, але... Палестына. Я не думаю, што гэта настолькі... Ну, карацей, Black Lives Matter, все такое, як бы, Send Black Lives Matter. Send Kiss. Вось. Never forget. Значыцца, асуджаем расізм. Вось у чаце правільна кулачок уздымаюць угару. Яны ж блакавалі пастаянна ўсе ініцыятывы Ізраілю у ААН тым жа самым. Вось. Ну і Ізраіль як бы ў адказ паднасіраў Украіне. Зараз гэта проста працяг ахуіцельнай украінскай дыпламатыі. Ну і як бы
Складана сказаць, у якім абшары украінская палітыка ў прынцыпе з'яўляецца эфектыўнай. Хіба што, блядь, дроны піліць. Блядь, да похуй на гэтую, сука, замежную, блядь, палітыку. В сэнсе яны нашага, блядь, ваяра выдалі і паднасралі ему так, што яго нігде, блядь, не прынялі. Ну, вось так. Ну, такая хуйня. Ён зараз у Беларусі, наколькі я ведаю. І пра яго нічога не вядома. Блядь, ахуенна. А што пра яго павінна быць вядома? Ну, не ведаю. Затрымалі яго, там дзе яго трымаюць, што з ім робяць. А, у гэтым пляне. Ну, Всё, то бок пра зразумела. яго навінаў не было, па-мойму, больш. То бок вось як напісалі, а яго не хацелі прымаць... Настрой, блядь, гэтай хуйнёй заставаў. Ну, я разумею, што гэта ўжо адбылося, блядь, і... Але... То бок я тебе казаў пра сваю пазіцыю, што я публічна не крытыкую нічога, ніякую Украіну, таму што, ну, заплаціце, блядь, грошы, як тым, хто крытыкуе Украіну, каб лічылі ватнікам на заробку, тады я нешта, блядь, выкажу. Але, блядь... Донатьте на скіп пра украінскай пазіцыі правага кута. Так нет, яна... Нет, ты не зразумеў, она мне праўкраінская, просто... Ну, і таму трэба данаціць на скіп яе, каб пачалася крытыка. Так нет, гэта не значит, што ў мяне няма крытыкі. Просто калі ты пачнеш гэта агучваць, хворыя людзі нетрадыцыйных поглядаў на гэтае жыццё пачнуць называць прарасейскім, прахуейскім, ватнікам і іншым залупнікам. Ну, добра, але гэтыя людзі, якія абражаюць Украіну, яны за гэта атрымоўваюць грошы. Ну, дайце мне таксама грошы, я выкажу свае шчырыя думкі. Ну, Украіны сапраўды ёсць што казаць, але... Не, блядь, ну вось гэтая хуйня з ваяром... Насамрэч, на маім канале я досыць шмат крытыкую Украіну і украінцаў. Гэта для мяне абсалютна не праблема. Я гэта раблю бясплатна. Ну, гэта для цябе не праблема. У мяне больш як гэта казаць... Я не светаў, у якога ёсць свае сродкі, яму похуй. То есть ён можа сабе дазволіць казаць і не быць, ну, не парыцца, што яго будуць змешваць з тым, што ён ватнік, пуцінец, хуюцінец і так далее. Мяне такой магчымасці няма. То бок табе трэба данаціць, ты да гэтага... Нет, ну, кажучы, данаціць, я маю на ўвазе данаціць, як плоцяць всякім прапагандонам. Ім там плоцяць, ну, колькі? 50 тысяч доляраў? 30, блядь? Ну, так, зараз я праверу свой рахунак, колькі мне там апошні месяц закінулі. Блядь, сука, выдалі нахуй яго, блядь. Ну, яны яго не той, каб выдалі прям Беларусі, яны просто сказалі, тыпу, пізду. Я разумею, но гэта ж, ну, а што за тэма, што яго не прынялі, блядь, ні ў Літву, а яго, вось я хацеў сказаць пра гэта акурат, што яго не прынялі праз тое, што ён служыў у беларускай арміі. Вось. Усё. То бок ён прайшоў, я так разумею, там, эту тэрміновую службу, па-мойму. Ну, добра, а акрамя гэтага, ну, ты ж, ну, я просто не веру, блядь, што гэта просто, ну, тупая бюракратыя яго скарчыла. Так не можа, блядь, быць. Ну, не тое, каб тупая бюракратыя, там праблема ў іншым, праблема ў тым, што просто даўбаёбы сядзяць у штабе палку Каліноўскага, якія пастаянна людзям паднасіраюць. Ну, вось у тым ліку такую пакасць робяць. Я вёл до таго, што гэта... што вось ягоныя паслугі, ягоныя, як гэта казаць, дачыненне да змагання за незалежнасць Украіны са зброі, блядь, відавочна, блядь, всё пераконаў, акрамя таго, што проста патэлефанавалі, там, ну, не ведаю, даслалі ліст, бо ў нас жа ёсць кейсы, дзе чалавек нават з расійскім пашпартам атрымоўвае, блядь, гэтае палітычнае сховішча, так казаць, як беларус.
Так, ёсць, дакладна. Ну вось, блядь. Бля, гэта просто пиздец. Ну, я ведаў, што ёсць нейкая хуйня з гэтымі, з палком Каліноўскага. Я даносіліся, так казаць, всякія чуткі пра тое, што у іх там нейкія скандалы, то, блядь, не падзялілі, сё, блядь, не падзялілі, але, ну, все роўна была жорсткая, блядь, установа на тое, што адна справа там всякія вось гэтыя скандальчыкі, іншая справа, што людзі сапраўды жыццём рыскуюць і рыскуюць таксама за тое, каб я меў сваю прастору у вольнай Беларусі. Таму, ну, так казаць, крыху прытушы сваю крытыку, але, блядь, сука. А колькі ён ваяваў на баку, табе бачна там інфармацыя? Гэтага я не ведаю. Гугліць зараз не хачу. Калі цікава, можаш пачытаць што-небудзь у інтэрнэце наконт гэтага. Насамрэч, я раней наконт усіх гэтых канфліктаў вайсковых асабліва стараўся не выказвацца. І у тым ліку і пра канфлікт з Верамейчыкам я там асабліва не казаў, што гэта вось штаб канкрэтна палка Каліноўскага, што там вось гэта ўсё паднасралі. Але фактычна, блядь, ніякага палку Каліноўскага ўжо даўно не існуе. Усё, што мы ведаем пра полк Каліноўскага зараз, гэта тупа медыйныя усялякія выступы людзей з іхняга штабу і ўсё. Ад саміх ваяроў, ну, асабліва інфы ноль. Па-мойму, быў канал гэты палку Каліноўскага, там выкладалі відосы усялякія. Я не ведаю, наколькі ён зараз актыўны. Там з'явіўся ў іх асобны канал у пэўны момант, дзе павінны былі з'яўляцца такія каротенькія 5-хвілінныя навіны палку Каліноўскага, і ён быў адразу просто закінуты нахуй. Зараз гэты канал, ну, фактычна, можна сказаць, таксама не існуе. Па-мойму, існуе гэты іхны галоўны канал, але я асабліва чытаючы тое, што піша Батулін на сваім канале, лічу, што якія ён інсайдеры скрывае, як ён гэта ўсё паказвае знутры. У мяне, ну, улічваючы ўсё гэта, у мяне з'явіліся гэта я хуёва сфармуляваў. Улічваючы ўсю гэтую інфу з каналу таго ж Батуліна, я магу сказаць, што сур'ёзна неяк абмяркоўваць у сучасных умовах полк Каліноўскага, там рашэнні, якія яны прымаюць, ролю іхнюю магчымую ў будаванні нейкай новай Беларусі будучыні не прыходзіцца. Ну, фактычна зараз ужо, асабліва пасля таго, як стварылася, блядь, 2 палкі Каліноўскіх, нахуй, ну, гэта проста ператварылася ў фарс. Няма сэнсу за гэтай хуйнёй сачыць, на гэтую хуйню данаціць. Адзіная рэч, якая ўсё яшчэ беларусаў трымае разам з палком Каліноўскага, гэта тое, што яго расфорсілі і працягваюць форсіць у так званых беларускіх медыа. Калі пачытаеш вайсковых людзей, якія маюць дачыненне да справы, яны ўсе як адзін кажуць, што палка Каліноўскага фактычна ўжо не існуе. Там большая частка ваяроў сышла, яны пайшлі альбо ва ўкраінскія адзінкі ваяваць, альбо ў БДК пайшлі некаторыя. Там хтосьці пайшоў у Азов, хтосьці пайшоў там у 3-ю ДШРГ. Правильно я кажу? Не ДШРГ. Третья штурмовая, як это называется, я не ведаю, я не спецыяліст. Ну все, а полк Каліноўскага застаўся такой медыйным такім цэтлікам, які быў просраны. Это такі бренд, які быў створаны, у які вельмі шмат людзей паверыла, і я ў тым ліку, там, у 22-м годзе, і які проста праёб усе полімеры на сённяшні дзень. Я ў рот ебаў. Вось, ну, што, але рабіць, там, дазваляць людзям зарабляць грошы на гоях, на вайсковай тэматыцы, я все ж таки асуджаю. Да, я разумею, наёбы там, вось, як у нас ты базар. Купите мне, блядь, оплатите мне кватэру, дайте мне грант які-небудзь, блядь,
каб ну тупо наёбваць кабанчыкаў. Гэта ну похуй. У людзей ёсць лішнія грошы, хай яны марнуюць іх на што заўгодна. Але вайсковая тэма гэта іншая справа. Не трэба пиздзець пра вайсковых, не трэба выдаваць сябе за вайсковых, калі вы імі не з'яўляецеся, калі вы проста так званыя ветэраны вайны, якія там па словах Батуліна часамі нават ніводнага разу у нейкай аператыўнай задачы не ўдзельнічалі. У прынцыпе там ну з пункту гледжання таго ж Батуліна я зараз просто ну не выдаю сваё меркаванне, таму што яно нічога не будзе значыць. Я не вайсковы, я нават тэрміноўку не прайшоў і не збіраюся. Я лічу, што тэрміноўка гэта рэч для разумова адсталых людзей. Але Что? што? Схуяли. Ну, у Беларусі тэрміновая служба гэта тупа для людзей, якія не здолелі адкасіць альбо з'ехаць. Так ты кажаш, тэрміноўка просто для адсталых людзей. Ну, Тэрміноўка, блядь, нормальная тэма, просто, ну, в нормальных краінах. Я про беларускую тэрміноўку, чал, блядь, давайте не будзем абмяркоўваць тэрміноўку ў новай Беларусі будучыні. Я кажу пра тое, што зараз існуе. Я не вайсковы, ніякага досведу вайсковага не маю. Я вось абапіраюся на меркаванне Батуліна. І па меркаванні Батуліна ветэранам, у прынцыпе, можа сябе лічыць толькі чалавек пасля заканчэння вайсковага канфлікту, калі вайна скончылася. Да гэтай пары не ветэран. Вось. Не кажучы ўжо пра ветэранаў там кіеўскага катла, не кіеўскага, варшаўскага катла, нават такія ўжо тэрміны ўзнікаюць. Таму я вельмі скептычна да палку Каліноўскага. Не зразумець мяне няправільна, калі там засталіся ваяры, якія сапраўды займаюцца справай. Вялікая павага да іх, але ну ёсць нейкі ліміт цярпення вось гэтых усіх скандалаў, канфліктаў, гэтых нейкіх падпольных, падпадлогавых рухаў нейкіх пацуковых з экстрадыцыі ваяроў. Ёсць ліміт, калі гэтая хуйня перастае талеравацца. Я пасылаю нахуй. То бок, ну, я заклікаю вас не данаціць на полк Каліноўскага і не прасоўваць яго медыйна, калі мяне глядзіць які-небудзь чалавек з медыйным рэсурсам. Я раю звярнуць увагу на беларускіх вайсковых без піяру такой структуры, як полк Каліноўскага. То бок, больш увагі на людзей канкрэтных, якія ваююць, якія прыносяць у ахвяру сваё жыццё, сваё здароўе, чым вось на нейкіх ну реально нізкамаральных асобаў, якія ходзяць, даюць інтэрв'ю, не маючы ніякага дачынення да рэальна вайсковай справы, якія не адказваюць за свае ахуіцельныя дзеянні па экстрадыцыі, блядь, па зацягванню легалізацыі, пра яшчэ іншыя хуйні. Карацей, каму цікава, падрабязна могуць зайсці на канал Гены Батуліна, кепскія гены, і пачытаць. Там пра гэта дастаткова было зроблена і пастоў, і кружочкаў. Дакладна, мой канал не павінен быць крыніцай для вас, калі вы цікавіцеся канфліктамі ў вайсковым асяроддзі. Вось. Такі мой пункт гледжання па гэтай сітуацыі. Бля, да пиздец. Так, я разумею, што існуе пэўная катэгорыя людзей, якія будуць сказаць: да ладно, да не пиздзі, да трэба не выносіць ссору з СБ, ўсё рэгулюецца, блядь, паміж сабой, не трэба даваць матэрыял прапагандыстам. Паверьце мне, блядь, прапагандысты ўжо даўно гэтую хуйню раскруцілі. Таму што не заўважыць, што з палком Каліноўскага адбываецца нейкая хуета, немагчыма, калі вы не долбіцеся ў вочы. Калі вы долбіцеся ў вочы, окей, калі ласка. Калі вы ігнарамус, можаце далей данаціць, блядь, на ўсю хуйню і не звяртаць увагі на тое, што вас наёбваюць откровенно, што там, блядь, 10 разоў сайты пераствараліся нахуй, таму што людзі адчувалі, што іх наёбваюць і з'ёбваліся з гэтай структуры.
але не пиздели, не ведаю пра што, там, мабыць, ім пагражалі яшчэ якая-небудзь хуйня. Я лічу, што трэба пра такія рэчы казаць адкрыта. Мне похуй на чужую вазітую рэпутацыю нейкіх ебанатаў. Я лічу, што наадварот інстытут рэпутацыі ён асноўваецца на тым, што ўся хуйня павінна быць празрыстая. Мы зараз не кажам пра нейкія канкрэтныя вайсковыя справы, задачы там, такія рэчы там фінансаванне, вядома, не павінны быць адкрытыя. Адкрытыя павінны быць канфлікты, калі яны ёсць, каб людзі ведалі, на што ідуць іхнія грошы, на што ідзе іхныя медыйка, калі яны медыйным праектам вялікім валодаюць. А калі вы пастаянна пиздзіце, то людзі гэта ўсё роўна заўважаюць. І людзі бачаць, што, блядь, Пол Каліноўскага падзяліўся на две часткі. Пры гэтым не было ніякага афіцыйнага каментару на гэты конт. То бок думайце, што хочаце. Я не ведаю, па-мойму, трэба быць поўным ебанатам, не разумеючы, як працуюць чалавечыя мазгі, каб падумаць, што калі у гэтай сітуацыі прамаўчаць і не патлумачыць, то людзі проста схаваюць, што ў іх не з'явяцца свае тэорыі змовы, якія могуць быць, па сутнасці, якія могуць нават не адпавядаць рэчаіснасці, быць нашмат горш. Людзі падумаюць нават горш, чым ёсць на самой справе, калі ім не распавесці, калі іх не трымаць у курсе. Таму што так працуе, блядь, чалавечая псіхіка. Ну, трэба быць ебанатам, каб гэтага не разумець. Ну, людзі гэтага не разумеюць. Альбо яны проста баяцца адкрыта сказаць, што яны прыебаліся, баяцца панесці адказнасць. Іначай я гэту сітуацыю проста не бачу. Пакажыце мне расколы БДК, блядь, пакажыце мне расколы Азова, трэці ОШРГ, па-моему, гэта трэцяй штурмавой брыгады. Ну, пакажыце мне гэтую хуйню. Ну, няма ж гэтага, блядь. Толькі беларусы, за што не бяруцца, нахуй. Вось гэтыя людзі, якія гадамі піляць гранты, нахуй, займаюцца вось этой пацукоўшчынай, то толькі яны, блядь, пастаянна як прыйдуць, адразу, блядь, раскол на дзве структуры, нахуй. Толькі ўваходзіць гэтая залупа грантавая, адразу нахуй раскол. БНФ, блядь, раз раскалоўся ў пізду. Байпол раз раскалоўся ў пізду, блядь. Пол Каліноўскага раз раскалоўся ў пізду, нахуй, нічога няма. Пол Каліноўскага атрымоўваў нейкія гранты? Ну, фінансаванне дакладна было. А хто яго фінансаваў? Ну, я ебу. Калі паслухаць вайсковых, то канфлікты яны паўставалі на глебе фінансавання. То бок я не ведаю, мабыць, там данаты не даходзілі куды трэба. Яшчэ якая-небудзь хуйня. Ну, тыпу таго, караце. Я не разбіраюся. Але заўсёды, калі з'яўляецца сітуацыя, калі беларусам трэба парадзіць сабе з фінансавай празрыстасцю, атрымліваецца вось такая паебень, блядь. І я ў рот ебаў пра гэта маўчаць. Тому што, нам трэба захаваць твар, каб беларусы нам давяралі. Які нахуй давер, блядь? У Беларусі ўсе даўно хуй паклалі на ўсю апазіцыю. То бок людзі нават не цікавяцца, вы разумееце, што сярэдні беларус, ён не будзе нават разбірацца ў гэтым. Ён яшчэ годзе, не ведаю, там, у 21-м, нахуй, калі пачуў, што там мы выступаем за санкцыі і нам похуй, як бы, што з вами будзе адбывацца, таму што галоўнае знесці рэжым, на гэтым моманце ўжо беларусы адключыліся нахуй. Быў адзін момант у 22-м годзе, вось калі паўстаў Пол Каліноўскага, калі людзі сапраўды пра гэта ведаюць, не то што беларусы. Вось калі ты прыязджаеш у Польшчу, пачынаеш з палякамі размаўляць там пра добраахвотнікаў ва ўкраіне, усе ведаюць пра Пол Каліноўскага. Просто нахуй усе. Гэта была гіперпапулярная тэма. І беларусы таксама пра гэта ведалі, быў уздым, была там надзея на сілавы такі сцэнар. Ну ўсё праёбана ў выніку. Зараз беларусы масава проста не цікавяцца тым, што адбываецца. А гэта... Які у тебе зараз онлайн? 9 чалавек.
Ось ты кажаш, беларусы не цікавіцца апазіцыя, я зайшоў у Белсат паглядзець. У іх на Ютубе зараз 14 гледачоў. 14 14 в эфіры. на Белсаце? Да. Не, звычайно там не такие лишь бы, конечно. 14. Ну, блядь, выведи зараз, ты же можешь показать пруф. Я с телефона Ось, зараз женщина. Белсат. А який канал ти маєш на увазі? У їх же некалькі. Белсат Ньюс, ось, Белсат Ньюс. Що, некалькі їх ёсць? Ну, есть Белсат Лайф, яшчэ там... Нет, Белсат Ньюс. Белсат Ньюс. Окей. Так. Так, что там Прямая ось вышло 2 трансляция. тижні тому? Так, у мяне на чамусьці не працуе. Не, ну у іх нармальная прагляда на трансляцыі. У іх там звычайна сядзіць чалавек 200-300. Ось. Зараз, мабыць, просто нічога няма у этэры. Таму так. Блядь. Як ніхуйово ад гэтага ўсяго. Да, я перастаў насамрэч так эмацыйна ў гэта ўкладацца. Я ну, годзе эдак недзе карацей у пачатку 24-го году я зразумеў, што ўсё поўная дупа. Калі гэта ўспрымаць занадта сур'ёзна, то можна просто кукухай паехаць. Силовики не верят пропаганде Лукашенко и смотрят экстремистов. Тюрьма не меняет белорусов. Меркис. Так. Вот Журналисты это бывшие копиум, блядь, это просто ванитуя нахуй. Просто журналист и бывший политзаключенный Евгений Меркис про лишение свободы, депортацию и планы на будущее. Ну, гэтыя людзі, гэта просто, ну, разумееш, людзі выйшлі з турмы, яны яшчэ не разумеюць, у якой задніцы беларусы апынуліся. І я спадзяюся, што яны не зразумеюць. Вось насамрэч, вось гэтае вар'яцтва, што Ціханаўскага, што Мацкевіча, што іншых, яно іх ратуе. Таму што яны ёбнуліся, яны могуць ніколі не зразумець, у наколькі глыбокай дупе апынуліся беларусы. Таму што калі яны гэта зразумеюць, я баюся, што яны з сабой могуць у прынцыпе зрабіць. Я б гэтага не хацеў. Таму што ну, людзі сядзелі там 5 год у турме, думалі пра змаганне, а потым выйшлі і апынулася, блядь. Ой, бля. Што нахуй? Верамейчыка дэпартавалі ў Беларусь, блядь. Што полк Каліноўскага разваліўся на 2 палкі, блядь. По 3 особы. Ну і... АСП террор знік. Хто знік? АСП террор. Не, АСП террор ён не знік. Як? Яны ж припинили свою дзейнасць. У іх на телеграм-канале был зворот. Там сутнасць такая, як гэта тлумачыў Гена, што у іх тэрор ператварыўся ў такі асаблівы ордэн у рамках БДК. То бок, гэта такая закрытая суполка для самых дасведчаных ваяроў. То бок, ёсць шляхта, гэта БДК, а тэрор гэта такая, не ведаю, каля-рэлігійная ўжо суполка вышэйшага ўзроўню для тых людзей, якія паказалі сябе на вайне. Ну, гэта Гена распавядаў мяне на стрыме, можна паслухаць. То бок там канал, я так разумею, не вядзецца, але у пэўным сэнсе тэрор існуе. Ну, мабыць, ну, хутчэй у сэнсе памяці такой, як гэта сказаць, упамятнення, як па-беларуску сказаць. Карацей, у сэнсе адзнакі памяці ваяроў тэрору. Зараз тэрор гэта каля-рэлігійная вайсковая
аб'яднання ў рамках беларускага добраахвотніцкага корпусу для найлепшых ваяроў. Так, что вы тут пишете? Наколькі партый падзеляцца два беларуса на 4? Так. Асабліва калі ім дапамагчы всялякімі колкімі інструментамі. Жоўты кут, супакойся, просто прымі хвілязохвію сацыял-пінчукізма. Ха-ха-ха-ха. Не, блядь, у мільярд разоў вся вось гэта хуйня ад офісаў, ад каардынацыйных радаў, хуядаў, мільярд разоў яна шчытвалася прасцей. Ну, все скандалы, якія там адбываліся, да? Вся вось, то есть, нават учынкі, блядь, Ціхановскага, стендап, які ён пачаў рабіць, нават гэта хуйня, блядь, по мне так не ўебала, як тое, што гэта з вайскоўцамі. Бля, ну у мяне проста было адразу меркаванне усёй гэтай хуйні, што ну ніякіх гарантый няма, што Украіна можа пайсці на дамову з Лукашенко праз тое, што Лукашенко не дазволіць увесці, адкрыць гэтат паўночны фронт, а за гэта яму пасля вайны Украіна, ну там, выдасць, неяк падсуеціцца, каб усе беларускія вайскоўцы ніхуя не маглі зрабіць рэжыму. Тыпа, вось ніякіх, я не кажу, што гэта ёсць, я не кажу, што гэта ёсць. Я кажу, што няма ніякіх рыбак, каб Украіна гэтага бы не зрабіла. І тут, блядь, сука, вызнаецца, што беларускага гэтат ваяра аддалі за ніхуй сабачай. Гэта такая ж самая тэма, што беларускіх палоненых не абменьваюць. Ну... Ці, блядь, гэта... Ці ўжо абменьваюць? Я не ведаю, насамрэч, я не ў курсе. Блядь, просто ебануцца. Насамрэч, па ідэе, сапраўды добраахвотнікаў не абменьваюць. Хаця я магу памыляцца, я сапраўды не разбіраўся ў гэтай тэме. Я просто не чуў, как беларусаў абменьвалі. Добраахвотнікаў, мяне хвалююць беларускія добраахвотнікі. Ну, тым ліку беларускія. Усе крутыя людзі, але, ну, зараз заўжды размова датычыцца беларусаў. Ну, разумееш, просто гарантыі ў іх, у прынцыпе, няма нідзе. На якія гарантыі ёсць, калі выйсці са зброяй унутры Беларусі супраць Лукашэнкі атрымаецца ў выніку перамог. Ну, няма такіх гарантыяў. Асабліва іх няма, калі мы кажам пра іншую краіну, у якой ёсць свае ўласныя інтарэсы. Мая прэтэнзія заключаецца ў тым, што Украіна дзейнічае супраць уласных інтарэсаў у дадзеным выпадку. То бок яна проста паднасірае і самой сабе, і беларускім добраахвотнікам. Нахуя яна гэта робіць? Скажыце, калі ласка. Ой, блядь. Гэта абстрагуючыся ад усіх тых пытанняў, якія мы таксама закранулі, звязаных менавіта з беларусамі. Ну, таму што, наколькі я памятаю, там менавіта, што беларусы прычыніліся да таго, каб дэпартаваць Верамейчыка, калі мы, ну, канкрэтна гэты кейс абмяркоўваем. Яшчэ раз, што дачыніліся беларусы? Беларусы, ну, там жа ў штабе палку беларусы, наколькі я ведаю. Вось Кіт, Ваніш, гэта ж беларусы, правільна? Ну, Кіт, ён дакладна беларус. А Ваніш я не ведаю. Яшчэ проста мне пра Лагавы паўтары, што ты казаў? Што беларусы зрабілі? Прычыніліся да таго, каб дэпартаваць Верамейчыка. Да, блядь. Просто, разумееш, тое, што прычыніліся, напэўна, беларусы, ну,
дохуя людзей, якія хочуць пастаянна рабіць нейкую хуйню. Беларусы не адны такія. Пытанне ў тым, чаму, блядь, яны ж так ці інакш, там, вот сколько бы яны не распавядалі пра самастойныя адзінкі, блядь, там, тое, што з РДК было, што яны просто, мы не ведаем, хто гэта, яны купілі, блядь, сабе зброю ў менторкі. Все гэта хуйня, яны ўсе так ці інакш завязаны на балансе ўзброеных сіл Украіны і дакладней урада, блядь, Украіны. Калі яны дазваляюць, блядь, такую хуйню рабіць і ніякай адказнасці, ну, допустим, да, уявім сябе, што яны прагібаліся, вось там хтосьці вельмі такі ініцыятыўны вырашыў так паднасаць жорстка, а дзе адказнасць, блядь? Дзе нейкія там адстаўкі, хуяўкі, блядь, ніхуя гэтага няма. Ну, такім чынам, блядь, які мы можам зробіць вынікі, што гэта робіцца як мінімум з папускальніцтва, блядь, Украіны, як максимум яна дзесьці, ну, не цалкам Украіны, но хтосьці з урада, блядь, дзесьці, блядь, на нейкім узроўні гэтаму спрыяе. Ну, ахуеть, блядь. Сука, няма слоў, блядь. Да, непрыемная сітуацыя. Ну, бок мне, як я ўжо сказаў, мне сапраўды похуй там на крынж Ціханаўскага. Я магу там, ну, пажартаваць, нейкую тыраду на гэтую тэму выдаць, паскардзіцца на нізкі інтэлектуальны ўзровень, але гэта ўсё не мае... Не ідзе ні ў якае параўнанне з праблемамі вайсковых. І гэта, ну, гэта самы такі моцны выпадак з дэпартацыяй. Але, ну, агулам беларускім вайсковым, ну, у прынцыпе, добраахвотнікам не даюць украінскае грамадзянства. Там на некаторым давалі. На 4-й год вайны яны зрабілі паслабленне для таго, каб атрымліваць дакументы ва ўкраіне. Гэта проста сорам. Это вось реальная сітуацыя сорамна і балюча. Сорамна і балюча, калі мы кажам пра людзей са зброяй, з пастаянным рызыкам свайго жыцця. Сорамна і балюча, гэта калі мы, блядь, гледзім на ўсякіх... Сука, і я забыўся на яго прозвішча. Хто гэтат лошадь вучыў, бля, лацінскай мове? Так. Ще, блядь, Неузоров, сука, атрымаў, нахуй, грамадзянства, блядь, Украіны. Вось так, нахуй, ён, блядь, атрымаў грамадзянства, блядь, Украіны. Ну, глядзі, ён навучыў каня размаўляць і... Бля, ну, я ахуенна пра жарты. Прызнала ягоныя дасягненні ў навуцы. Я вельмі, блядь, смешна, просто, ну... Сука. Бля, як не хуёва, бля, просто, ну... Усе... Няма, ну, калі мы беларусы, да, мы хочам жыць, блядь, у вольным краю, мы хочам, блядь, каб прысутнічала беларуская культура, мы хочам, каб існавала беларуская мова і так далее, і так далее. Там, я лібертарыянец, маргінез, гэта маргінез, за сваім монархічным поглядам, але все гэтыя вайсковцы, якія рыскуюць на баку Украіны, яны наши самыя блізкія, як гэта казаць, не паплечнікі, не хаўруснікі, не дапаможнікі, ну вось няма нікога больш дзейнага, не ідэйнага, дзейнага чалавека, хто рабіў бы і ўкладваў больш, чым яны. Ну няма. Я ўпэўнены, што вайскоўцы могуць не пагаджацца ні з маімі лібертарыянскімі поглядамі, вайскоўцы могуць не пагаджацца з поглядамі маргінеза. Мы ўсе пагадзімся на тым, што Беларусь гэта добра, беларуская культура гэта добра, беларуская мова гэта добра, там беларускія школы, беларускае вывучэнне і так далее, ўсё гэта добра. І вось за всю гэту хуйню большы, блядь, вклад, які могуць зрабіць гэта людзі са зброяй, з сапраўдным вайсковым досведзе і так далее, і так далее. І тут, блядь, вось такая хуйня. Ну, не тут, блядь, да, я разумею, гэты падзеі адбыліся яшчэ ў тым годзе, але хто, якая адказнасць?
добра, адбылася хуйня там, да, яшчэ адбылася хуйня, дзе адказнасць, дзе прыклады таго, што мы праводзім нейкую працу, блядь, над памылкамі. Охуенно. Пишут, желтый кут нясе полную ахинею. Ну, а можно аргументы, коли ласка? Что было сказано неправильно? Ну что, у тебе погляды монархічныя? Не, ну у меня погляды сапраўды монархічныя. Так ну, желтый кут сапраўды нясе ахінею. Калі ў прынцыпе можна сказаць, што калі ў прынцыпе можна монархізм лічыць поглядамі палітычнымі, гэта, ну... Ну, просто твае уяўленні аб тым, як павінна быць усталяваны, як гэта казаць, там, типа, інстытуты ў краю. Ну, хутчэй, хутчэй монархізм ён заключаецца. Это вельмі простая ідэалогія. Яна заключаецца ў тым, што у тваёй краіне ёсць людзі са зброяй, і ты хочаш, каб у іх была ўся ўлада. Я, дарэчы, я вельмі доўга выступаў за тое, што, блядь, новая Беларусь будучыня паўстане толькі тады, калі Беларусь зойдзе там пол Каліноўскага, БДК, неважна. І, карацей, утвораць урад проста усім калектывам. Вось, гэта будзе ахуенна, такая вайсковая хунта. Па прыкладзе якой-небудзь Японіі, там, Паўднёвай Карэі, нешта такое. Ну, асабліва, што адбываецца, гэта будзе пиздец, як ахуенна. У сэнсе? Ну, калі у нас, блядь, не один полк Каліноўскага, а два. Не, ну просто, разумееш, калі у нас два полки Каліноўскага, то у нас няма полку Каліноўскага, в прынцыпе, ні аднаго, ні другога. Таму што там ужо людзей не засталося, наколькі я разумею. Раней так, гэта мела сэнс. Але, наколькі я разумею, там бомба была закладзеная ад самага пачатку. І людзі, якія зараз... З'явіліся... Выбачаю, што гэта перебываў, з'явіліся аргументы, чаму я хуйню нёс? Што не так, блядь? Не, аргументаў не з'явілася, проста заморскі ебанат. Вось. Ён, дарэчы, можа ў канфу зайсці, па ідэі. Вось, калі ў яго ёсць прэтэнзіі такога характару. Заморскі гэта той, хто гэтат з гледачоў прысутнічае? Так. Блядь, дык... Давай, я адкрыты да дыялогу, да дыскусіі. Да дыялогу. Да, і падлогу. Што значыць жоўты кут нясе хуйню? Нясе хуйню ў чым? Вось, он выдаў аграменнае паведамленне. Беларускія добраахвотнікі, якія змагаюцца зараз за Украіну, не з'яўляюцца паплечнікамі беларускага руху. Тое, што кажа Моргенес, тыпу зойдзе Украіна ў Беларусі, будзе па прынцыпу Японіі, гэта поўны шлак, і гэта улічваючы факт, што Украіна не дае грамадзянства беларускім добраахвотнікам. Вось. Ахуенны аргумент, мне асабліва спадабалася тое, што кажа Моргенес, тыпу зойдзе Украіна у Беларусі будзе па прынцыпу Японіі, гэта поўны шлак. Вось это аргумент просто 10 з 10. Дзякуй. Тое, што Моргенес кажа, гэта поўны шлак, гэта ахуенна. А ў дачыненні, блядь, да жоўтага кута ёсць што-небудзь? Ну, паходу, жоўты кут, блядь, нясе... Так я не сцвярджаў, што Украіна зайдзе, блядь, у Беларусь. А наконт паплечнікаў, такім чынам я сваю пазіцыю прааргументаваў праз тое, што у нас могуць быць Заморскі, я даю табе таймач, таму што ты не ведаеш, якія словы выкарыстоўваць можна, якія нельга. Прабач, ты другі раз сёння ўжо трапляешся на гэтай хуйні. А ты штось сказаў? Я казаў пра тое, што вось ён выдаў просто тезіс, то есть он не выдаў, я не пачуў, блядь, аргументы, можаш, конечно, перачытаць,
што ну беларускія добраахвотнікі яны не паплечнікі, так казаць, беларусам. Так. Я аргументаваў гэта праз тое, што у нас могуць быць я аргументаваў перад гэтым, што ў нас могуць быць палітычна розныя ўяўленні, но, блядь, няма больш блізкіх, блядь, людзей, самых эфектыўна дзейных людзей, няма, якія хочуць, блядь, і я пералічваю яшчэ раз, каб існавала беларуская культура, беларуская мова, беларуская адукацыя, беларускае выхаванне і так далее, так незалежная Беларусь напрыканцы. Вось, блядь, вось мой, блядь, аргумент быў у чым. Блядь, ты несешь хуйню, тому что яны, блядь, не хаўрусники. Охуительно. Дякую, блядь. Магчыма, гэта адзін з тых людзей, у якіх у галаве існуе нейкі ахуительны план па мірнаму вырашэнню беларускага пытання, толькі чамусьці па нейкай таямнічай прычыне яны гэтым планам ні з кім не хочуць дзяліцца. Ось, у гэтых людзей, калі у цябе няма зброі, то гэта твоя сіла, нахуй, і ты хрысціянскі, нахуй, блядь, святы. Мірнае вырашэнне павінна быць на падставах пагрозы гвалту. Я не ў сэнсе, што трэба... Я сам не разумею, як можна не разумець настолькі простыя рэчы, блядь, што калі у цябе няма зброі, а ў Беларусі, ну, тыпу, калі мы ўявім сабе патэнцыйны нейкі пратэст унутры Беларусі збройны, адкуль яны, блядь, возьмуць этую самую зброю? Тыпу, лезці з коктейлямі Молотова на танкі, блядь, супраць амонаўцаў, з рэальнай зброяй, з пукалкамі усялякімі, блядь, самаробнымі. А коктейлі Молотова былі ў 20-м годзе. Не, так, на паўшышкі. Бярэсці, менавіта. Ну, так таму, што пачаўся вой, я не бачыў Менску, я бачыў Бярэсці. Калі пачаўся вой аб тым, што ў нас мірныя людзі, блядь, так. І вся вось гэтая лабуда да буда. Я тут справа не ў зброі дакладна. І гвалт, кажучы пра пагрозу гвалта, гэта не абавязкова трэба стаяць, так казаць, супраць Лукашенка, ён там перад табой у кайданках, і ты яму тыпа падпісвай. Не, справа ў тым, што пагроза, ты не можаш прыйсці да Лукашенка, ну, так казаць, на перамову, умоўна, патэлефанаваць Лукашенка на перамову і казаць, давай, блядь, мір заключым. А нахуй яму з табой заключаць нет. Што у цябе ёсць яму процивопоставить, акрамя, блядь, нейкіх абяцанак. Што мы там цябе, блядь, пасля не будем кранаць, ні цябе, ні твою сям'ю, мы там усіх амністіруем, нікога не пакрыўдзім. І што? Тебе ніхуя няма. А калі на твоім баку ёсць, просто ёсць, не значыць, што яны знаходзяцца в Беларусі, просто ёсць людзі, якія здольныя на выкананне вайсковых сапраўдных задач. Это ўжо па-іншаму гучыць, блядь, што давай, блядь, весці з намі перамовы, бо інакш гэта можа для цябе скончыцца хуёва. А калі ты просто прыходзіш, блядь, до Лукашенко, ну, уходи, блядь, уходить. Чым яму гэта пагражае? Яму будзе пагражаць, калі ён уйдзе. А калі ён застанецца, ніякіх пагроз няма. Ну, з гэтага выходзіць трэба заставацца. Не, блядь, там может... Я его закину. Так. Ты на стриме замузкі. Выключай там телевизор, які твоя мама глядзіць. А на маминым телевизоре Марфинеса показывают. Мені чуваць, не? Чуваць. Да. Ого, выдатна. Так. У нас тема, як гэта казаць, на повестке дня у нас жоўты кут нясе хуйню. Слухаем аргументы того, не, спачатку зрабі тэзіс спачатку. То, якога ты прытрымліваешся. Што, блядь, ты напісаў у чаце, што правы кут нясе хуйню. Вось твой тэзіс. Давай, можаш яго як-небудзь абгрунтаваць? Ці гэта быў просто пиздёж? Я не просто так напісаў, таму кажу, паўтары свой тэзіс.
Так у меня не просто тезис был, у меня была аргументация, у меня был аргумент, и я его повторил. Мне повторить его Тезіс. третий раз, Скажи у мне, другий раз. скажи мне свою позицію, ось, якою ти притримлюєшся, якою ти притримлюєшся. В чим вона Что, заключається? ну, наконт вайсковцаў, правильно? Я так разумею, что у беларусаў няма большых дзейных хаўруснікаў сярод, акрамя тых, хто зараз змагаецца са зброяй ва ўкраіне. Ну, я не згодны з гэтым тэзісам. Напрыклад, я лічу, што той жа Маргінес, які робіць беларускамоўны контент, ён нашмат больш дзейны. Так, охуенно. Удельно, Мой да. контент, ён дакладна дапаможа перамагчы рэжым Лукашэнкі. Ты троллишь, Просто блядь. пиздец. Ай, Не, блядь. яшчэ раз, ну так хай тады жоўты кут паўторыць яшчэ раз свой тэзіс. У чым ён заключаецца? Беларускі Маргинес, ради, блядь, перамову з Лукашенко і вызволяй Беларусь. Так, Яшчэ я раз, спешаю, тебе- тут толькі зараз я штаны хот- подцягну, блядь, а то обосрался, хотел пакуль бы- слуху гэтую хуйню. Я хацеў бы удакладніць. Правы кут. Ты лічыш, што беларускія добраахвотнікі, якія зараз ваююць на Украіне, яны змагаюцца супраць лукашызму, так? Гэта самыя лепшыя паплечнікі, якія ёсць на сённяшні дзень у беларусаў у змаганні Да. супраць лукашызму, так? Супраць лукашызму. Відавочна. У гэтым твой тэзіс. Ты хочаш зараз, блядь, сказаць, што ты несеш хуйню, таму што змагаючыся, блядь, у Украіне, гэта равно змаганне з лукашызмам. Не, я ўвогуле не лічу, што беларускія добраахвотнікі, якія зараз змагаюцца супраць Расіі на баку Украіны, яны чымсьці дапамагаюць Беларусі. Яны нічымсьці, яны ўвогуле нічым не дапамагаюць Беларусі. Добра. Яшчэ раз, Чаму? я далей я аргументаваў. Я растлумачу, далей... чаму. Ты прасіў аргументы, даю табе аргументы. Яны Добра, конечно, канкрэтна у Украіны ёсць свае інтарэсы, якія і добраахвотнікі беларускія, яны з'яўляюцца тым рухам, які дапамагае Украіне дабіцца сваіх інтарэсаў. Перамагчы ў тым ці іншым перамагчы Расею, калі гэта магчыма ўвогуле. Яны працуюць на інтарэсы Украіны. На інтарэсы Беларусі яны не працуюць. Растлумач ты мне, дзе якія інтарэсы ёсць у беларусаў у тым, каб беларускія добраахвотнікі ваявалі за Украіну. У чым гэты інтарэс? У нас... Ну, не трэба, гэта ты ўжо занадта, Маргінес. Я, напрыклад, лічу, гэта... што кожная смерць беларускага чалавека на украінскай зямлі ў змаганні з Расіяй гэта страта для беларускага народу. Прычым страта лепшых людзей, якія могуць і хочуць ахвяраваць жыццём дзеля Беларусі. Вось яны зараз паміраюць на украінскай зямлі за інтарэсы Украіны, не за інтарэсы Беларусі. Так. З апошняй часткай я згодны, просто акрамя гэтага я агучыў пра варыянт пагрозы гвалту, што каб ісці просто хаця бы на перамовы, патрэбна, каб з табой была нейкая моц. Гэтую моц можна здабыць толькі калі на тваім баку ёсць сапраўдныя жаўнеры. Можна сабе ўявіць варыянты, дзе на баку беларусаў з'явяцца жаўнеры без добраахвотнікаў на баку Украіны. Да, конечно, напрыклад, Польша, Латвія, Літва дае свае, як гэта казаць, Наратанне надае. Ужо былі такія варыянты з паспалітым рушэннем і так далей. Ніхуя гэта не працуе. Я зразумеў твою думку, я хацеў бы цябе
перабіць і хацеў бы спытаць, а чаму ці Польша, ці Украіна, ці яшчэ хтосьці павінен слухаць і выконваць альбо рухацца ў рэчышчы беларускіх інтарэсаў, нават калі яны нейкім чынам акупуюць, напрыклад, частку беларускай тэрыторыі. Вось мне Бля, цікава, Так ты ж зразумеў мою думку. Мне ў гэтай думке таксама была частка аб гэтым. Ты ж все зразумеў. Так ты все зразумеў. Нахуя табе даць тлумачэнне? Мне ў маёй думкі быў адразу закладзены адказ на гэта. Ну, і ў чым яна заключаецца? Так ты все зразумеў. Што? Ты только что сказал, что ты все зразумеў. Я пытаюся, чаму польскія? Нет, ты мяне перабіў тым, што ты, блядь, все нахуй зразумеў. Дык вось, ніякі не польскі, я не казаў пра польскіх жаўнераў, я казаў пра, па-першае, збіраўся казаць пра тое, што яны даюць магчымасць падвесці падрыхтоўку беларускіх добраахвотнікаў на сваіх, як гэта казаць, у межах сваёй вайсковай інфраструктуры. Яны даюць магчымасць правесці падрыхтоўку самім беларусам. Ну і што? Яны не будуць гэтага рабіць. Таму што няма нічога такога, каб яны на гэта пагадзіліся. То есть гіпатэтычна гэты варыянт ёсць, але яны на яго не пайдуць. За то, што ёсць, блядь, гэта людзі сапраўды, якія ўжо падрыхтаваныя. Всё, што трэба, блядь, ёсць велізарная розніца. Калі ты даеш, блядь, нейкім людзям, якіх ты не ведаеш, праводзіць, якія не з'яўляюцца часткай тваёй краіны, рыхтавацца да партызанскай дзейнасці, падрыхтоўваць да дыверсіі і всякай хуйні, а потым іх адпускаеш. І зусім іншая справа, калі ўсё, што, блядь, ад табе трэба, гэта ёсць шэраг людзей, просто дай ім прайсці ў той, блядь, накірунак. Вось туды, блядь, на ўсход. Дай ім магчымасць прайсці. Разумееш, блядь, розніцу? Прычым, акрамя гэтага, я казаў, што трэба толькі пагроза. Я памятаю, што гэта добра. Нет, гэта добра, што ты, блядь, мяне перабіваеш в які раз, да гэтым ты мяне перабіў. Якая колькасць беларускіх добраахвотнікаў ва ўкраіне? Вось якая іх колькасць? Раскажы мне. Акрамя гэтага... Так зараз, блядь, достанем архіўныя дакументы, нахуй, сакрэтныя, і табе распавядзем, колькі зараз добраахвотнікаў ва ўкраіне. Акрамя гэтага, я скончу ўсё ж такі думку, гэта добра, што ты чуў, і на хую пераначуў, я дазволю сябе... Я дазволю ўсё ж такі сябе скончыць сваю думку. Нам дастаткова, каб існавала проста пагроза. Бок, напрыклад, Польша, 1500 чалавек Беларусі. Якую пагрозу яны могуць зрабіць? 1500 чалавек мэтанакіраваных ідэйна за, як гэта казаць... То есть ты лічыш, што 1500 чалавек зараз, нават якія там добра матываваныя, нават якія экіпіраваныя з дапамогай сродкаў украінскіх, яны могуць зрабіць некую пагрозу беларускай арміі, так? Блядь, паглядзі, колькі чалавек спатрэбілася, каб захопліваць нахуй расійскія тэрыторыі на гэтай, на Белгарадшчыне. Просто людзі прыходзяць у вёску, там нікога няма, блядь, ну можна браць... Які вынік які? Які вынік? Вынік чаго? Вынік, што з той тэрыторыі, якую захапілі? Ну... Яна дагэтуль захопленая? Ёсць нейкі прарыў? Ёсць нейкае развіццё? Па-мойму, так. Ну, вынік такі, што... Не, вы не ў той бок схіліліся. У нас у Беларусі 100% насельніцтва яно лаяльна Лукашенко, альбо яно нейтральна. Это у нас такие обстоятельства, альбо у нас, блядь, насельніцтва Беларусі просто забітае нагамі подвал, але яно, блядь, ніхуя не забыло 20-й год. І ніхуя яно Лукашенко, блядь, не прымае. І як ты, можна сябе уявіць гіпатэтычныя абставіны, калі ў Беларусі з'яўляецца пагроза ці нейкая сіла, якая пачынае актыўна, блядь, рабіць справы на тэрыторыі Беларусі. Я просто хочу аднесціся, прабач, я хочу аднесціся до таго, што спытаў мяне чалавек, што да чаго гэта можа прывесці, у прынцыпе, ну, допустим, вось захопліваецца якое-небудзь Берасці, ну, які-небудзь меншы гарадок на мяжы з Украінай, Пінск, скажам, сталіца Палесе.
захопліваецца Пінск і там з'яўляецца магчымасць прымаць у беларускую сапраўдную армію якога-небудзь умоўнага Івана Дарашэнко і армія можа расці. Можна паглядзець на то, як дзейнічалі партызаны антысавецкія пасля другой сусветнай вайны на тэрыторыі Беларусі. Як яны... Яшчэ раз скажу, у Беларусі, межы Беларусі зараз будзе ганяць беларуская армія. Сынок, беларускай арміі не існуе. Скажи мне яшчэ раз. Беларускай арміі не існуе, там у людзей няма зброі, яны дроны нахуй збіваюць, ты бачыў чым, блядь? Ты бачыў, як рэагуе беларускі вайсковец памежнік на украінскі, сука, блядь, дрон? Яшчэ раз хочу. Яны ніхуя не ведаюць. 1500 чалавек беларускіх добраахвотнікаў, яны могуць дронамі нахуй просто раз'ебаць всю Беларусь, калі ім гэта спатрэбіцца. Добраахвотнікаў воююць у Украіне. Пачакай, тут яшчэ трэба адзначыць, я хочу пачуць, якой колькасцю чалавек ты збіраешся гэта Бярэсце захапіць. Трэба адзначыць такой момант, што у нас Расія... Ты сказаў лічбу 1500, гэтага хопіць. Хочаш захапіць 1500 чалавек Бярэсце, правильно я разумею? Конечно. Улічваючы, што насельніцтва не будзе супраць гэтага. Вось, напрыклад, намнога меншыя гарады украінскія. Расія... Блядь, Украіна змагаецца з Расіяй. Я разумею, але колькі людзей памерла у спробах, напрыклад, захапіць той жа Бахмут. Вось, просто палічыце. І я хочу яшчэ одно пытанне задаць. Вось 1500 чалавек... Не, давай ты будзеш по одному пытанню задаваць. Нет, гэта я просто дадаю... Гэта добра. Каментары, таго ж самага кантэкста да гіпатэтычнай сітуацыі, калі трэба будзе захваціць Бярэсце. Окей, есть 1500 добраахвотнікаў. Ёсць яны, окей. Напрыклад, у гэтых 1500 нічога не атрымалася. І тут наступнае пытанне, ці будзе Украіна, альбо ці будзе Украіна ўвогуле неяк удзельнічаць у гэтым, дапамагаць гэтым 1500 добраахвотнікаў, ці яна будзе проста стаяць дзесьці ў баку і чакаць, пакуль гэтыя 1500 закончыцца, ну дык... акрамя эмоцый ёсць што-небудзь? Тыпу, я разумею, вельмі цудоўная менструацыя. А што будзе рабіць Украіна? Што адбылося на пачатку 2022 года? Што адбывалася? У нас в Украину зайшла другая армия свету. Что с этой армией отбывалось на початку 2022 года? У нас зараз есть 1000 человек, которые мають сапраўдны досвід, сапраўднай сучаснай вайны. Я задал пытанне, колькі беларускіх добраахвотнікаў ва Украіне? Скажи мне номер, про якія 1000 ты мне зараз... Мы обмарковываем лечебник 1500. Размова в тым, что 1000 это минимум больше, чем 9. Вариант. Блять, мне хуёво, я кажу 1500. Ну ты сапраўды лагаеш, дарэчы. Алло. Выбачаюсь. Я кажу про тое, что іхняга досвіда, іхняй пагрозы дастаткова, што Лукашенко яшчэ ў 22-м годзе збіраў як гэта казаць, сваіх паплечнікаў, казаў, блядь, вось, трэба рабіць, глядзіце, там нейкія, блядь, з палка Каліноўскага бегаюць, нам трэба рабіць нейкі адказ. То есть сам Лукашенко вызначае ад іх нейкую пагрозу. Ну ты, і напэўна у яго ёсць нешта ў галаве. Ты лічыш, што ты ведаеш, Лукашенко прыдумаў. Лукашенко са сваімі вайсковымі. Ты просто лічыш, вось, блядь, у нас быў створаны гэта відэа ёсць. Бля, ты можаш не перабіваць? Я, конечно, разумею, блядь, донатор дохуя, але ты ноунейм. Ты прыйшоў у канфу, перабіваеш людзей. Можна неяк паслухаць, што табе кажуць людзі перад тым, як пачаць сваю менструацыю. То бок у цябе 0 аргументаў. У цябе адзін аргумент, а што Украіна будзе рабіць у гэтай сітуацыі. Паслухай, калі ласка. Вось з табой спрачаецца, дарэчы, чалавек зараз,
які Ну, так хай ён насамрэч не тады то, агучыць каб далёка аргумент. ад твайго пункту гледжання. І з Ён- табой нават не я Окей, спрачаюся хорошо. зараз. Добра, тады ты, як той же мадэратар, я тебе прашу, хай ён скажа нейкі свой тэзіс, аргумент, я паслухаю, а потым дам свой контраргумент. Охуенно. Вось я хотел казаць, что другая армія свету вельмі нихуёва насмоктвала в сваім ахуенным наступлении на няшчасную Украину, а у нас будзе, блядь, 1,5 умоўных тысячи добраахвотнікаў, якія маюць досвед сучаснай вайны, і будзе, блядь, беларуская армія. Блядь, хто ж, сука, пераможа, блядь, давай, будзе беларуская армія, у якой адсутнічае матывацыя, будзе беларуская армія, у якой няма, ну, ёсць разуменне, што у Украіне в краіне зараз адбываецца дыктатура, і Лукашенко не прадстаўляе іхніх зацікаўленасцяў. Вось такія карты, блядь, ёсць у Лукашенко зараз ягонай ахуеннай арміі. Гэта, як мы можам сябе ўявіць, людзі вельмі, блядь, працаздольныя на змаганні ў сучаснай вайне. Нават нахуй, калі іх не 1,5 тысячы, блядь, людзей, якія гатовы рызыкаваць сваім жыццём супраць беларускай лукашэнкаўскай арміі, ты мне, блядь, сядзіш зараз скажаш, блядь, ім пиздец, да, ахуенна. Ты, можа, лічыш, што гэта як стратэгіі, блядь, што ён просто выдзяляе, нахуй, юнітаў, клікае, блядь, праз А-клік, як в Старкрафте, нахуй, дасылае іх, яны ідуць, блядь, як зерграш, нахуй, паміраць. Ну, нет, блядь, так не будзе, нахуй. Не будзе, блядь, таму што, акрамя, далей, ну, павяртаемся да папярэдніх аргументаў, якія былі заігнараваны, то ў Беларусі пиздец, якое нелояльнае насельніцтва, што гэтае насельніцтва, ну, напэўна, не толькі чакае, но калі з'явіцца сіла альбо пагроза гэтай сілы, но актывізуецца, яно будзе гатова, блядь, партызанць. У нас было ў 20-м годзе, блядь, колькі гэтых блядь, гэтых рэлейных шафаў, блядь, спальвалі, колькі іх спальвалі гэтых рэек, блядь, каб технікі хуёва накіроўваліся. Гэта вось гэта без зброі, гэта калі ніхуя невядома, што, ну, як гэта казаць, няма ніякай веры ў тое, што ёсць нейкія людзі са зброі, якія прыйдуць і калі што тебе вызваляць і так далее. А што пачнецца, калі гэта хуйня сапраўды пачне маячыць, блядь, на гарызонце? Якія, блядь, партызанскія дзеянні могуць тады распачацца? Вось, блядь, у гэтым мой аргумент, і гэта тая, блядь, пагроза гвалта, якую разумее Лукашенко, з якой можна будзе сапраўды да яго ісці і казаць, блядь, ну, не ісці да яго, патэлефанаваць яму, давай, блядь, нейкую хуйню абмяркоўваць. Калі гэтыя добраахвотнікі ёсць, блядь, калі іх няма, калі там пол Каліновскага поўнасцю, як гэта казаць, развараваны там, пушчаны по ветру, ніякіх, все добраахвотнікі, яны... Тэзіс канкрэтны, а то гэта шмат слоў без... Бля, ты прыкалваешся, нахуй? Ну, так это ты прыкалваешься, прышпільваешься. Нейкі тэзіс. Ахуенна. Бо я налічыў тут вельмі шмат, і што, мне такую ж... Ну, да. Толькі з часу патраціць, каб адказаць на ўсё гэта? Можаш, блядь, хутчэй, можаш укласціся хутчэй. Ну, з апошняга, напрыклад, ад цябе была такая тэза, быццам бы у Беларусі нелаяльнае насельніцтва і быццам бы беларуская армія таксама нелаяльная. Я з гэтым абсалютна не згодны, мне здаецца, што 20-й год досыць выразна паказаў, то ўлада Беларусі дазваляла тыя пратэсты, якія адбываліся ў 20-м годзе, роўна да той пары, пакуль яна не зразумела, што рабіць. Калі яна зразумела, што рабіць, і калі быў дадзены загад разганяць жорстка гэтыя дзеянні, гэта адбылося. І тыя сілавыя органы, якія гэта рабілі, яны не праявілі ніякай нелаяльнасці. Гэта ўжо не тычыцца нават арміі, гэта тычыцца толькі Міністэрства ўнутраных спраў. Усё гэта было зроблена. Таму я абсалютна стаўлю пад
Я разглядаю твой гэты тэзіс на тое, што міністэрства ўнутраных спраў і армія нейкія такія нелаяльныя і што яны не быццам бы неяк хістаюцца, і калі там зойдзе 1500 альбо калі будзе зроблена некая спроба уваходу на беларускую тэрыторыю з боку Украіны з боку добраахвотнікаў, быццам бы гэтыя беларускія там міністэрства ўнутраных спраў альбо армія неяк захістаюцца і зробяць і перайдуць на бок насельніцтва. Не, гэта не адбудзецца. Мне здаецца, што Лукашенко досыць добра разумее палітычную сітуацыю ў краіне, і ён мэтанакіравана з самага пачатку сваёй улады вырошчваў выдзелены клас сілавікоў, якія параўноўваючы з усімі астатнімі людзьмі, якія таксама працуюць у бюджэтнай сферы, ўсё ж такі сілавікі маюць асобны стан. У іх і зарплата лепшая, у іх і умовы лепшыя, і кватэры ім даюць досыць лёгка. Таму я вось гэты твой тэзіс наконт таго, што там ёсць нейкая нелаяльнасць з боку сілавога блока ў Рэспублікі Беларусь, ставлю абсалютна пад сумнеў, бо ён не мае ніякага пад сабой базісу. Ён ні на чым абсалютна не абаснаваны. Я не буду спрачацца з тым, што насельніцтва, якое ніяк не задзейнічана ў сілавым блоке ў Беларусі, што яно там нелаяльнае, з гэтым я згодны, што яно можа неяк баставаць, рабіць нейкія дыверсіі і ўсё астатняе, але гэтыя спробы будуць абсалютна несістэмныя, таму што ўжо доўга ў Беларусі няма палітыкі, няма ніякага сістэмнага дзеяння супраць улады. Я больш скажу, што няма апазіцыі, няма палітыкі, таму гэтае дзеянне нейкае сістэмнае, оно ўвогуле немагчыма, таму што у Беларусі пануе досыць такі жорсткі аўтарытарны рэжым, які знішчае ўвогуле любую апазіцыйную актыўнасць. Любая апазіцыйная, і дарэчы, пра гэта Маргінэ скажа на ўсіх сваіх выпусках. Вы ўсе з гэтым згодныя. Бо ніякая апазіцыйная актыўнасць, якая не была б, як мінімум, досыць кантраляваная з боку дзяржавы, яна немагчыма. Як толькі вы пачнеце штосьці рабіць, як толькі вы пачнеце, тут ужо не кажуць пра нейкія там рэчы больш радыкальныя, просто любая палітычная актыўнасць яна будзе заглушаная, яе не будзе праз тыдзень або праз 2. Тое, што адбылося у пачатку 2023 пасля ўварвання Расіі ў Беларусі, пра чыгуначныя вось гэтыя дыверсіі, гэта ўсё 22. Вайна пачалася дакладна так, у пачатку 22-го. У пачатку у лютым 22-го. Вось чо гэтыя дыверсіі на чыгуначных, напрыклад, станцыях і накірунках, якія былі зроблены беларускімі актывістамі альбо людзьмі. Гэта ўсё, хутчэй, я гэта расцэньваю як нейкі парыў душы з боку вельмі моцных беларусаў. Вельмі моцных... Гэта не сістэмная праца. Гэта вось чаму я кажу, што гэта проста нейкі парыў з боку беларускага народу супраць Расіі і супраць гэтага ўварвання. Бо гэтая актыўнасць, яна мела сваю самую вялікую актыўнасць у самым пачатку, і потым беларускі рэжым Лукашенка, ён зразумеў, што з гэтага пункту, з гэтага боку ёсць пагроза, і ён гэта закрыў. Всё, цяпер гэта не адбываецца. Мы цяпер аб гэтым можам толькі ўспамінаць. Таму гэта зараз не з'яўляецца пагрозай. Можам згадваць аб тым, што была такая з'ява, як людзі рабілі фотаздымкі сваіх ксіваў.
перад выбарамі 2020 года. Это Тое, были што ты лічаныя кажаш, што люди. яны былі, блядь, што яны ніхуя не зрабілі, да, а што ім трэба было, блядь, рабіць? Вось у нас ёсць армія, у нас ёсць прысяга. Вось у нас адказнасць за парушэнне прысягі. У нас ёсць насельніцтва, якое выходзіць, блядь, стае на лаўку не ў ботах. І армія, блядь, на гэта глядзіць такая, значыць, вось нам трэба быць з імі, і тады, блядь, все будзе ахуенна. І ты кажаш, блядь, а што яны нахуй не перайшлі на іх бок? Да, сапраўды, схуялі яны павінны былі перайсці на бок насельніцтва, калі насельніцтва проста адмаўлялася ад барацьбы. У гэтым яны былі правы, што яны гэтага не зрабілі. Гэта першы момант. Другі момант наконт таго, што ў яго ёсць сілавікі. Ягоныя сілавікі, вось гэты АМАП, Балаба, які быў кіраўніком менскага АМАПу, ён падрыхтаваны да таго, каб ён, як гэта казаць, увесь час служыў на баку Лукашенка, каб быць гатовым распідарашаным дронам. Каб яму оторвало нахуй ногі ў розныя бакі. Насамрэч, магчыма, гэта было часткай падрыхтоўкі, ведаеш, ёсць амапы, там дэсантнікі, якія жабу разрываюць на кавалкі, а тут наадварот, як бы. Что ты прыгаеш на дрон, просто, блядь, і ён цябе раз'ебу. Не, ну, слухай, Балаба такі крыху на гэтую падобную рапуху. Дык этот, размова ў чым? Яны, блядь, рыхтаваліся, што Лукашенко ім забяспечвае поўнае прыкрыццё ўсяго таго, што яны будуць рабіць з насельніцтвам. Замест гэтага яны яму выказваюць лаяльнасць. У насельніцтва няма ні зброі, ні падрыхтоўкі, ні духу змагацца з імі так, як з імі трэба змагацца. Вось на гэта яны разлічаны. А змагацца, блядь, супраць людзей са зброі, супраць людзей, гатовых да рыскаў свайго жыцця, вось на гэту хуйню яны не падпісваліся. Гэта мы кажам пра сілавы блок, блядь, і гэта мы не кажам пра армію. Якая, да, добра, давай, блядь, яшчэ раз паслухаем на дасягненні беларускай арміі. Так, прабачце, а што рабілі тыя вайскоўцы, вось літаральна? Я табе толькі што адказаў, блядь, падчас 20-го года вайскоўцы глядзяць, яшчэ раз, блядь, вось, ты скажаш і нешта запісваеш, яшчэ раз, вось вайскоўцы, вось прысяга, вось адказнасць за парушэнне прысягі, так? Вось, блядь, насельніцтва, якое ўстае, блядь, на лаўку. Начальник войсковой частки глядзіць. Начальник войсковой частки глядзіць, блядь, што ёсць... Ад каго яны абаранялі? Ад, блядь, дзяўчын з кветкамі? На мітынгах. Ад каго абаранялі, нахуй? Ад людзей без зброі. Стаялі ўнутраныя войскі. Тут рэч ідзе пра лаяльнасць лаяльнасць, так, ніхто, у сэнсе, што ніхто не будзе воеваць з 1500 людзьмі, нахуй, матываванымі, якія прыедуць на танках і з дронамі, блядь, раз'ёбваць. Не стаяць са сцягамі, з кветкамі, блядь, крычаць уходзі. Вам просто так падаецца? Вам просто вось так здаецца, што яны не будуць ваяваць? Бля, гэта табе здаецца, што людзі, блядь, якія адмаўляюцца ад барацьбы, насельніцтва, што за іх павінна ўпісацца армія, схуялі, блядь. Я табе яшчэ раз кажу, ты разумееш, што армія, калі яна рыпнецца, калі вось начальнік часткі пайдзе, блядь, на бок насельніцтва, нахуй. Ён будзе, блядь, сядзець до канца свайго жыцця. Скажи мне. Гэта рыскі, блядь, і гэты рыскі ён павінен на сябе ўзяць, гэты рыскі ён павінен взять на сябе, калі людзі выходзяць, блядь, іх піздзяць, яны стаюць на лаўку з гэтых шкарпэтках. Растлумач мне, чаму якісьці-небудзь існуючы зараз дзеючы генерал беларускай арміі павінен перайсці у выпадку, калі, напрыклад... А дзе я казаў, што ён перайдзе? А дзе гэта я казаў? Дзе гэта было агучана? Я адказваў на твой тэзіс пра 20 год. Я табе задаю пытанне. Чаму беларускі дзеючы генерал зараз у выпадку, калі з боку Украіны заходзяць у Беларусь альбо спрабуюць зайти, напрыклад, беларускія добраахвотнікі, чаму беларускі генерал, дзеючы беларускай арміі, павінен перайсці на бок украінцаў? Растлумач мне логіку, чаму ён павінен гэта зрабіць?
Дзе сцвярджаў, што Я не яму пытаюся, трэба я табе пераходзіць. пытанне задаў. Я А дзе я задаў гэта табе сцвярджаў? пытанне, Не што буя, бачыш? блядь, чаму? Ну, ты выдумаў гэтае пытанне, я гэтага не Я яго дэкларыраваў. выдумаў, я табе яго задаў. Адкажы, калі Ну, ласка. добра. Я Не, ну у твоім пытанні ёсць ужо Слухай, дзякуй за пытанне, прэсупазіцыя. рухаемся. У твоім пытанні А закладзены закінуў, я тэзіс, сказаў, які не што быў там- агучаны. Не, маё пытанне не... Ты пытаеш, не- секундачку, ты пытаеш, чаму правы кут лічыць, што ў выпадку ўваходу беларускіх добраахвотнікаў... Так, так, я яшчэ раз, ну, калі мне трэба паўтарыць пытанне... Не, я зразумеў твоё пытанне. Ты пытаеш, чаму ў выпадку, калі ў Беларусь уваходзіць беларускія добраахвотнікі, нейкі умоўны беларускі генерал павінен перайсці на іх бок. Гэта твоё пытанне. Так, скажыце, Правы кут не сцвярджаў, я што беларускія генералы будуць пераходзіць на бок беларускіх добраахвотнікаў. Ён сцвярджаў, што іхняя лаяльнасць недастатковая да таго, каб паміраць за Лукашэнку. Вось і ўсё. Так, а што, окей, ну так а што ён гэтым сцвярджае? Ён сцвярджае тым, што беларускія добраахвотнікі увогуле не будуць нічога, не добраахвотнікі, а генералы і армія увогуле нічога не будуць рабіць. Яны не будуць ні дапамагаць ні Лукашэнку, ні добраахвотнікам. Ну яны могуць дапамагчы яму падцерці задніцу і спіздаваць у А што яны Маскву. будуць рабіць? Мы выключаем І увогуле піздаваць у беларускую Расію армію? яны будуць. Мы- Ну, Ну, а што зрабіў окей. Беркут, калі ва Ўкраіне ім далі яшчэ раз, пізды? я хацеў бы разабрацца ў гэтым пытанні. Што ў такім вось вы зрабілі тэзіс. Я сказаў, то жоўты кут не рабіў тэзіса, то беларускі генерал і беларуская армія будуць штосьці рабіць у выпадку, калі беларускія добраахвотнікі зойдуць з боку Украіны або зробяць спробу. Окей, я з гэтым пагаджаюся. Такой ён тэзы не рабіў. Я задаў пытанне. Задаю новае пытанне. А што тады будзе беларуская армія рабіць у гэтым выпадку? Я Вось сказаў. робяць спробу беларускія добраахвотнікі зайсці ў Беларусь. Што будзе рабіць беларуская армія? На якім баку яна Я узгадаю, што мой тэзіс быў пра пагрозу гвалта. Да, было Пагрозы такое, ніякай няма. памятаеш? Сука, а у нас ёсць перамога, блядь, ва Ўкраіне? Так, Ты разумееш, мы зараз, блядь, мы зараз што нахуй абмяркоўваем? У нас ёсць нейкія часткі людзей, стаючых на мяжы? І мы абмяркоўваем гіпатэтычную, блядь, мы абмяркоўваем зараз гіпатэтычныя абставіны. Я хацеў бы тут удакланіць твою пазіцыю і ўвогуле тое, пра якую пагрозу ты кажаш. Бо для мяне, напрыклад, гэтыя 1500 добраахвотнікаў, гэта ўвогуле ніякай пагрозы для беларускай арміі не з'яўляюцца. Ты мне заўсёды кажаш, пра што гэтая пагроза... беларуская яна ёсць. Я табе кажу, што яе няма. Добра, яшчэ раз адсылаю до свайго тэзіса, да свайго аргумента, які я агучыў у 2022 годзе. Расійская армія, другая армія свету, першая армія кантыненту. Што яна, блядь, пачала рабіць? Матываваная армія. Што яна пачала рабіць у 22 годзе? Это твоё пытанне? Гэта не маё пытанне, гэта, блядь, і мой аргумент. Зараз я просто яго праз пытанне табе. Мне здаецца, што ты толькі што задаў пытанне. Блядь, сука. Хочаш, я табе на 20 хвілін назад я што-небудзь агучваў падобнае? Яшчэ раз, ты мне толькі што задаў пытанне. Блядь, 20 хвілін назад, 20 хвілін, у 2022 годзе. Это было твоё пытанне. Ты хочаш, каб я на яго адказаў? Гэта было рытарычнае пытанне. Таму што 20 хвілін таму, прыкладна, я ўжо гэтую хуйню агучыў. Што армія без досведу, ніхуя, блядь, другая армія свету, ніхуя не магла зрабіць. Ну, прытым можна было б сказаць, што ў іх жа быў досвед. То бок у іх дакладна больш досведу, чым у беларусаў. У беларускай арміі у прынцыпе ніхуя ніякага досведу ніколі не было. Я не згодны, што ў беларускай арміі няма досведу. Так, а які досвед у беларускай арміі? Беларуская армія гэта саюзная армія з расійскай арміяй, якая... А у якіх канфліктах удзельнічала беларуская армія? Па-другое, гэта саюзная дзяржава. У якіх канфліктах удзельнічалі беларускія вайскоўцы? Які ў іх досвед?
ты просто мяне зараз перабіваеш, не даеш мне Ты несешь хуйню. Тебе сказали, что у А России я лічу, есть што ты досвід. несеш хуйню, ты лічыш, што тваім Ну аргументам так пизду што армія, напрыклад, не Блядь. ўдзельнічае ні ў якіх канфліктах, і ўсё, Так, у яе няма досвіду праз гэта. гэта з чаго ты вырашыў, што ў яе нема досведу? Потому что она не Досвід? удзельнічала, блядь, просто охуеть. Это ж- Мы кажем Это про ж досвід, у нас, про досвід оказывается, удзелу ў блядь, вайсковых аперацыях. І я кажу табе, што Беларусь не удзельнічала ні ў якіх вайсковых аперацыях. Ты мне будаш, а чаму ты вырашыў, што іх няма досвіду? Есть проблема. Ты зараз пробуешь довести нам такую тему, что российская армия, другая армия свету, яна, якая не могла нічога парабіць з Украінай, і гэта, блядь, будзе куды вось другая армія свету, да, першая армія кантыненту, яна ніхуя не могла парабіць з Украінай, зато беларуская армія, яна-то, блядь, покажа сябе як трэба. Тыя аргументы, якія вы прыводзіце, просто смешныя. Яшчэ раз кажу, Так. Беларусь і Расія, яны знаходзяцца зараз у вельмі шчыльных адносінах, у тым ліку і ў вайсковым. Расія гэта тая армія, якая зараз вядзе вайну з Украінай, у якой поўна досведу. А то бок Няўжо вы досвід ён як бы лічыце- пераносіцца. Няўжо вы просто. лічыце, што беларуская армія ніяк не заінтарэсавана і не робіць ніякіх крокаў у бок таго, каб павялічыць досвід сваіх вайскоўцаў? Я ўжо не кажу Блядь, пра тую ты частку, ебануты, ты разумеешь, что да, каб атрымаць досвід, блядь, ты у тебе сапраўды нейкае, блядь, уяўленне стратэгіі, нахуй, ты лічыш, што вось ёсць Так юніт, бывае, які калі здабывае IQ сабе двузначны, нахуй. ёсць юніт, які сябе ў стратэгіі здабывае экспо, калі ён, блядь, ваюе, нахуй, ну, на поле боя, блядь, а ёсць юніт, калі ты яго там казарме ставіш трэніроўку, блядь, у яго ж таксама XP, блядь, расце, не так хутенька, ну XP расце, блядь, он той ж самы досвід, блядь, атрымоўвае. Вось ты зараз вось такую хуйню, блядь, спрабуеш нам данесці. Ну, яны ж вучацца, глядзіце, блядь, беларускія вайскоўцы, блядь, яны ж, напэўна, у сваіх расійскіх калег вучацца. Адзіны, блядь, досвід, 10 тысяч жаб было разорвано у казармах, экспа добыта. Яшчэ раз кажу, Да. Адзіны досвід, які можна атрымаць, адзіны досвід, я скончу, блядь, думку, адзіны досвід, які можна было атрымаць, гэта толькі калі беларускія вайскоўцы, чальцы беларускай арміі, калі яны, блядь, будуць удзельнічаць зараз на баку Расіі супраць Украіны, вось гэты досвід яны пачнуць, блядь, атрымоўваць. Яшчэ раз кажу, тыя аргументы, які вы робіце, гэта проста смешна. Тое самае, як украінскія афіцэры, якія вярнуўшыся з бою... Блядь, сука, ён сапраўды лічыць, што гэта ты ў казармах, блядь, трэніроўку атрымоўваеш. Яшчэ раз, вы апелявалі да некай дыскусіі, дзе кожны робіць аргументы, і вы зараз, ну, таксама мяне перабіваеце. Ну, я могу вас... Ну, які Можешь поплакать, не ведаю. Ты, блядь, перабіваў мяне, я дагэтуль мяне перабіваў Маркінез, блядь, я не плакаю. Вось тое ж самае. Калі украінскія афіцэры, альбо там малодшыя якія вайскоўцы, яны вяртаюцца і падрыхтоўваюць новых вайскоўцаў для таго, каб іх потым адправіць на пярэднюю лінію. Тое ж самае, абсалютна. Гэта значыць, што людзі з досведам вайсковым едуць у тыл і адукоўваюць людзей без досведу. Абсалютна тое ж самае можа адбывацца зараз, калі расійскія вайсковыя з досведам прыязджаюць у Беларусь і адукоўваюць людзей без досведу. Я разумею, што гэта беларускія вайсковцы... Да, гэта тое самае, все правильно, блядь. Я разумею, што, ну... Ты вось глядзі, а навучанне ва ўніверсітэце, напрыклад, гэта таксама досвед, тыпу працы, ты можаш прыйсці на працу, сказаць, я вось ва ўніверсітэце вучыўся. Мяне вучылі спецыялісты дасведчаны. Ну, так для гэтага, напрыклад, робяцца пэўныя вучэнні. Не, я разумею... Ну, вучэнне гэта таксама, ты практыку ва ўніверсітэце праходзіш. Гэта хуйня. Я абсалютна дакладна разумею вашу скептыку наконт таго, што вось літаральна вайскоўцы беларускія, яны не ўдзельнічаюць у баявых дзеяннях там ні на тэрыторыі Украіны. Так, гэта называецца адсутнасць досведу.
Гэта не Да, называецца. слухай, блядь, сапраўды, можа цябе засмучвала, што трэба было прагаворваць адсутнасць досведу баявых дзеянняў. Так, Ну, ну, вы менавіта зараз- тых, які мы вы зараз абмяркоўваем. І просто, блядь, Вы ніхто не робіце- сцвярджаў, вы што робіце вайскоўцы, блядь, беларускія не схаваны ведаюць, з тезіс, якога якраз боку вы аўтамат, блядь, робіце трымаць. схаваны У іх не тезіс, такой, быццам не бы- такая, блядь, адсутнасць досведу. Вы робіце іншы тэзіс, які схаваны ў тым, што вы кажаце, быццам бы досвед немагчыма перадаць словамі увогуле ніяк. Быццам бы гэта штось, што чалавека абавязкова павінен прайсці Уровень асабіста. дыскусіі. Я гэты тэзіс ставлю пад сумнеў. Я лічу, што ў тым Дзякуй. досвед ён можа быць перададзены у выніку трэніровак, у выніку напрыклад, калі абменьваюцца... Добра, такое пытанне, глядзі, такое пытанне. Такім чынам, вось расійская армія, якая наступала ў 2022 годзе, у яе досвед, блядь, чаму яейнае наступленне, блядь, заклынулася, а зараз самі вайскоўцы з боку Украіны адзначаюць, што вось расейцы навучыліся. Што яны маюць на ўвазе? Што, блядь, здарылася нахуй за 3 гады, чаго ў іх не было ў 2022 годзе і што з'явілася ў 2025. Ну там гэта якое гэта Так. дачыненне вообще увогуле мае да таго, што мы абмяркоўваем. Ну так, гэта было. Ну так, Расія зайшла ва Ўкраіну. Я тут не буду спрачацца, чаму у іх не атрымалася там дасягнуць тых мэтаў, якія яны ставілі адразу. Мне здаецца, што гэту дыскусію павінны весці людзі больш дасведчаныя ў вайсковых там аперацыях і ўвогуле. Бля, не будзе іншых людзей, будуць толькі мы. Дыскусію павінны. Больш адукаваных вайскоўцаў, блядь, не будзе. Хто прыходзіў гэтат Гена Патулін не зайдзе, блядь, у войск. Але то, што ты зварочаешся... Да, будзе толькі жоўты кут. Расія зайшла там у жоўты кут. Абасралася, а потым зайшла ў тупік. Гэта не нацыянальныя людзі. Вось якое гэта дачыненне мае да таго, да тэмы нашай размовы. А тэма нашай размовы... Гэта яскрысты прыклад. Можна ўжо адказваць? Не, яшчэ нельзя. Добра, давай. Яшчэ нельга. Я яшчэ раз хочу... Яшчэ не ўсе людзі яшчэ ў чаце лопнулі, блядь, і не засралі ўсе смайлікамі смеючымся. Тэму, на якую мы тут разважаем. І тэма, на якую мы тут разважаем, гэта што жоўты кут кажа, быццам бы беларускія добраахвотнікі гэта самая эфектыўная сіла, якая сёння існуе сярод беларусаў, якая актыўна і дзейна змагаецца з лукашызмам. Вось я гэты тэзіс ставлю пад сумнеў, бо мне здаецца, што ніякага ўнёску гэтыя добраахвотнікі не робяць. Ну, то бок ты просто проігнараваў усе аргументы і паўтару свой тэзіс. Змаганнем з лукашызмам. Адзінае, што зараз робяць беларускія добраахвотнікі ва ўкраіне, гэта яны спрыяюць выкананню мэтаў і інтарэсаў украінскай дзяржавы. Дарэчы, я табе гэта на самом пачатку запытаў. У адказе на пытанне, чаму украінская дзяржава не дае грамадзянства беларускім добраахвотнікам, таксама крыецца пэўны адказ на пытанне, як украінская дзяржава стасуецца да беларускіх добраахвотнікаў і хто ва ўладзе ва украінскай дзяржаве і якія увогуле яны маюць пляны на тое, каб мець у сябе на тэрыторыі дасведчаных вайскоўцаў, якія маюць іншае грамадзянства. Тым больш ты не адкуль ты маеш адказ? Адкуль ты маеш адказ? Цябе Зеленскі гэта адказаў, бо я калі агучыў, я сам агучыў свае падозры, я іх агучыў, па-першае, з боку спекуляцыі, па-другое, ёсць велізарная розніца, калі ты абяцаеш, каб Лукашенко на цябе не нападаў, калі ў цябе складаная сітуацыя на фронце і зусім іншая сітуацыя, калі твая сітуацыя на фронте, яна сканчаецца перамогай, з замарозкай канфлікту, няма розніцы. Все, вайна там на ўсходзе, яна больш не вядзецца.
вось гэтыя добраахвотнікі яны могуць так казаць пакінуць тэрыторыю. Куды ім ісці? І можам мы дапамагчы, можам мы сябе ўявіць, што ім пакажуць кірунак, у якім ім трэба ісці. Ну, мне здаецца, Дадуць. што украінская дзяржава літаральна украінскай дзяржаве Ну, табе здаецца, добра, а мне не здаецца. Добраахвотнікамі. Яна, мне здаецца, што будзе выкарыстоўваць гэтых добраахвотнікаў, пакуль яны робяць нейкую справу для яе. Потым, калі неабходнасць у іх закончыцца, яна скажа: хлопцы, ідзіце туды, куды хочаце. Вам тут не радыя, хочаце ў Польшчу, хочаце вяртайцеся ў Беларусь, хочаце ва Ўкраіну, мне да пізды. Будзе залежыць ад таго, гэта будзе залежыць ад таго, на якіх умовах скончыцца вайна ва ўкраіне. Гэта не будзе залежаць ад таго, у якіх умовах скончыцца вайна ў краіне. Гэта будзе залежаць ад таго, якія пляны мае украінская дзяржава. І калі украінская дзяржава не хоча сабе ствараць пэўных пагрозаў унутраных з боку беларускіх добраахвотнікаў, якія яшчэ невядома якія людзі, але якія зараз робяць пэўную працу. Невядома якія людзі, гэтым невядомым людзям Украіна дае, блядь, зброю. Гэтую пагрозу ўнутраную, яна і не будзе даваць грамадзянства украінскае. Бо яна хоча ў пэўны момант, асабіста калі не будзе патрэбы ў гэтых добраахвотнікаў, проста паказаць ім накірунак: хлопцы, дзякуй, а цяпер ідзіце куды вам хочацца. А якое гэта мае дачыненне да тэзісу, што беларускія добраахвотнікі не з'яўляюцца хаўруснікамі ў беларускім руху? Па-першае, ён казаў, тут мне надзейнымі хаўруснікамі. Трэба рабіць розніцу паміж змаганнем канкрэтна за нейкі беларускі рух і з тым, што і змаганнем за беларускі рух і змаганнем з Лукашенко. Вось я так і не зразумеў, які з гэтых двух варыянтаў выбірае жоўты кут. Ці гэта будзе змаганне з лукашызмам? Яму падаецца, што беларускія добраахвотнікі ва ўкраіне вядуць такую барацьбу супраць лукашызму, але не проста воююць за нейкі... Я табе, блядь, з самага пачатку гэта засведчыў, што, ну, нет, блядь, я гэта адрозніваю. Ну, такі за што воююць добраахвотнікі тады? За шанец, калі вайна скончыцца, са зброю ў руках стварыць такія патэнцыйныя страты для Лукашенка, што каб ён альбо пайшоў на перамовы, альбо зайсці ў Беларусь і распачаць варыянт партызанскай вайны. Невядома, чым яна скончыцца, невядома, зможа мабілізаваць сілы Лукашенко, не зможа. Ёсць варыянт, я агучыў аргументы, чаму усе карты не на ягоным баку. Так а чаму ты ўвогуле не разглядзі? Ты мне кажаш, што вайна скончыцца. У мяне такое ўражанне, быццам бы ты ўвогуле не разглядаеш варыянт, што Украіна перастане існаваць. Для цябе варыянт, што Расія... Я толькі што сказал, вайна залежыць ад таго, як вайна скончыцца. Ці, блядь, на сканчанні існавання Украіны вайна працягваецца, блядь, з Украінай. Правильно я разумею? Не абавязкова, конечно. Абсолютно. Так, як гэта тады, да чаго ты тады гэта дадаеш, калі я менш за хвіліну таму агучыў, блядь, залежнасці ад таго, як вайна скончыцца. Ты мне кажаш, а што калі, блядь, вайна з Украінай, а што калі Украіна перастане існаваць? Так яна невядома, як скончыцца. Ты робіш апеляцыю к таму, як вайна скончыцца, а я не ведаю. Але мы зараз знаходзімся ў такіх умовах, што акрамя вось гэтай прывіднай надзеі, прывіднага шанса, у нас іншых шансаў няма, блядь. Ні офіс, блядь, ні рада, ні хуяда, яны ні хуя, нават калі у дачыненні да беларускіх добраахвотнікаў ёсць прывідныя шансы, то ў прывідных шансаў на баку, блядь, офісаў, хуёфісаў іх няма. Вось такі, блядь, у нас расклад. Окей, я зразумеў твой тэзіс і хачу задаць у рэчышы твайго тэзіса пытанне. Ты лічыш, што ўсё залежыць ад таго, як вайна скончыцца. Пакуль мы ў такіх умовах. У тваім уяўленні, ці можа вайна скончыцца такім чынам, каб
каб Украіна не перамагла, яна не вярнула сабе тэрыторыі, Расія не перамагла, ўсё скончыцца на тым, што вось там, дзе лінія зараз знаходзіцца, там яна і застанецца, але вайна кончыцца. Не, пачакай, калі адна адзін з бакоў Расіяй і Украінай, але ад беларускіх добраахвотнікаў нічога не застанецца. Ось я не ведаю, гэта інфармацыя не тое, каб вельмі новая, але я дакладна памятаю, што на пачатку там той жа полк Каліноўскага, ён не налічваў больш за 1000 чалавек. Я раблю там больш пазітыўную ацэнку, кажу, што, напрыклад, там у ўсіх беларускіх добраахвотнікаў там больш за 1500 чалавек. Окей. І вось мне цікава, ці разглядаеш ты такі выпадак, калі вайна скончыцца, але ад беларускіх добраахвотнікаў на баку Украіны просто нічога не застанецца, таму што украінская ўлада будзе пускаць іх там на самыя жорсткія накірункі. Яна просто іх знаіць у акопах, і ад іх застанецца там 150 чалавек. І вось мне цікава, ці разглядаеш, па-перша, ты такі варыянт, а другое, я ўжо хачу запытацца, як бы наступнае пытанне, якое выходзіць з папярэдняга, якую пагрозу будуць ствараць вось гэтыя 50 чалавек, ці там 100, ці нават 200 чалавек для Беларусі. Да, полторы чалавекі, блядь. Ты лічыш, што я правёў абсалютна адарваны ад рэчаіснасці альбо абсалютна нейкі нерэальны развіток падзеяў. Табе так здаецца? Я некую тут абсалютна ахінею. Украіна цэлы час бросала ўсіх, блядь, у мясныя штурмы. Акрамя гэтага, беларускія добраахвотнікі, яны 3 гады гуляліся ў песочніцы, яны не могуць зразумець, што штосьці, блядь, адбываецца недобрае, нахуй, з тым, куды іх, блядь, кіруюць. Бо калі у нас ужо разглядаецца варыянт таго, што беларускіх добраахвотнікаў пачынаюць так знішчаць расійскія войскі, працягваць размову аб тым, што потым ім дадуць кудысьці зайсці, гэта ўжо зусім у размовы ў пользу жабракоў. Акрамя гэтага, беларускія добраахвотнікі, а ў іх пабрацімы ёсць сярод іншых войскаў? Чым тут гэта пытанне? Ёсць пабрацімы ў іх ці не? Што ты маеш на ўвазе? Ці ёсць у беларускіх добраахвотнікаў пабрацімы ва ўкраінскім войску, напрыклад? Там же не толькі украінцы змагаюцца, правильно? Ёсць же гэтыя палякі, расейцы, грузіны, там, каўказцы. Што ты маеш на ўвазе пад пабрацімамі? Гэта хто ўвогуле у тваім разуменні? Хто гэтыя людзі? Я прыйшоў, сказаў, ты мой пабрацім і ўсё? Ці як? Да. Так вось гэтыя пабрацімы. Можна сабе ўявіць, што яны захочуць дапамагчы сваім, блядь, беларускім пабратымам у змаганні супраць Лукашенка. Можна сябе такое ўявіць? Мне здаецца, будзе вельмі дарэчным запытацца, ці дазволіць украінская ўлада украінскім акрамя украінскіх там іншых няма? Вайсковым людзям, нават, напрыклад, вайна закончыцца. Уявім сабе, што вайна закончыцца. Нават калі ад беларускага добраахвотніцкага корпусу там застанецца тыя ж 1500, як і было. Уявім сабе гэтую пазітыўную сітуацыю. Іх столькі застанецца. Ты рэальна лічыш, што украінская ўлада пасля таго, як яна атрымала, як яна дамаглася міру з Расіяй, дазволіць украінскім вайскоўцам дапамагчы беларускім добраахвотнікам для таго, каб яны зрабілі нейкі напад, напрыклад, на Бярэсце. Я агучыў дагэтуль прывідны шанец, вся гэта дыскусія стаіць на тым, што гэта прывідны шанец. Вся гэта дыскусія стаіць на тым, што гэта прывідны шанец. Вся гэта дыскусія.
Вся гэта дыскусія стаіць на тым, што гэта ўсё, што мы абмяркоўваем, гэта прывітны шанец. Ты можаш дадаваць, блядь, яшчэ больш всякіх верагоднасцяў. Мой першапачатковы тэзіс аб тым, наколькі гэта верагодна, я казаў прывітна. Усе астатнія шанцы, пытанне яшчэ ў альтэрнатывах насамрэч, якія альтэрнатывы гэтаму шляху. А іх не існуе. І вельмі тут вельмі зручна падыходзіць вось той тэзіс, які вельмі там я не ведаю наколькі часта, але Маргінес робіць у бок беларускай апазіцыі, што быццам беларуская апазіцыя, гісторыя беларускай апазіцыі гэта у большай сваёй ступені гэта шлях паразаў. Калі людзі выходзілі на плошчу толькі для таго, каб паказаць, якія яны незгодныя і што яны тут ёсць. Але насамрэч ніякага абсалютна пляну для таго, каб дамагчыся рэальнай перамогі і эфектыўных зменаў, тых, якія ўсе мы хочам, яны хочуць таксама. Вось такога пляну не было. І ты мне зараз кажаш, што беларускія добраахвотнікі надзеюцца абсалютна на нейкі там амаль што немагчымы на план перамоги. І гэта будзе вось вельмі не буду казаць па-беларуску, гэта не будзе па-беларуску, але вось у гэтым жа рэчышчы пра тое, што казаў Маргінес, то тыя добраахвотнікі зробяць нейкі жэст у бок здабыцця вайсковым спосабам незалежнасці для беларусаў, для Беларусі, падогнуць усе дзесьці пад Брэстам, і вось гэта будзе наша перамога. Ці гэта будзе ўсё ж такі такім жа, абасрываннем, як гэта было ў 2020-м, не? Вось не падаецца, што гэта будзе так? Як зараз памятаю, 20-й год, выходзяць людзі на плошчу і дроны, нахуй, покрываюць просто ўсё неба, нахуй. Танкі едуць беларускія. Зараз, не, я не зразумеў, якім чынам ты параўнаў, секундачку, просто быў каментар да моей пазіцыі, я паўтаруся. Я крытыкую беларускую апазіцыю галоўным чынам за тое, што яны выводзяць людзей бессэнсоўна на вуліцы, без пляну, без намаганняў, без намераў гвалтоўнага супраціву, без сілы гэтай у запасе, якой можна пагражаць. У мяне няма такой прэтэнзіі да, скажам, вайсковых паўстанняў узброеных. Таму што калі чалавек бярэ ў рукі зброю і гатовы гэтай самай зброяй бараніць сваё уласнае бачанне будучыні, то ён мае на гэта поўнае права. Гэта учынак здаровага дарослага чалавека. А выйсці на вуліцу, памахаць сцягамі ці нейкімі плакатамі, гэта учынак інфантыла. І галоўная розніца паміж тым, што мы зараз абмяркоўваем і 20-м годам, заключаецца менавіта ў гэтым. Вось і ўсё. Мне здаецца, што увогуле ў палітыкі заўсёды ёсць нейкая мэтазгоднасць. І яна працуе як у дачыненні... Ну, альтэрнатыва, калі ласка, можна альтэрнатыву якую-небудзь? Я зараз не буду... Да тут справа, блядь, не в альтэрнатывах, ён задаў пытанне мне, ты сапраўды так лічыш. Гэта справа не ў тым, што я штосьці лічу ці не лічу. Справа ў тым, што так лічаць беларускія добраахвотнікі. Вось канал Янкі, там з'яўляўся гэтат ягоны украінскі папрацім, і потым стаў гэтат з адным вокам. Не залезняк, ну назе неяк, ці можа гэтат, ці гэта і залезняк і ёсць, украінскі вайсковец у яго з'яўляўся. І потым ён стаў хадзіць гэтат з, ну, як гэта казаць, наплёткай на вока. Яны самі, блядь, у сваіх вось гэтых кружках, лужках, блядь, казалі, сягоння нам, заўтра вам. Гэта, блядь, беларускія добраахвотнікі, блядь, кажуць, што яны хочуць змагацца, што яны бачаць гэта сваё змаганне так, што сёння дапамагаюць, блядь, Украіне, заўтра дапамагаюць Беларусі. Сёння вызваляюць, здабываюць незалежнасць Украіны, заўтра здабываюць незалежнасць Беларусі. Ну, я лічу, што гэта... Бля, мне похуй, што ты лічыш, блядь. Так кажуць людзі, якія зараз змагаюцца са зброяй. Вось навошта ты пераводзіш дыскусію на такі ўзровень увогуле? Навошта? Ну, складана не пераводзіць дыскусію на такі ўзровень, калі ігнаруюцца проста ўсе аргументы, і ў адказ ты кажаш, мне здаецца. Ну, а мне здаецца, што ты, блядь, хуйню нясеш.
Давайте на гэтым Нам- узроўні спрачацца. Будзем дзяліцца ўражаннямі, хто каму што здаецца, блядь. Так, а мы тут Акрамя гэтага, зразумела, што беларускія добраахвотнікі займаюцца поўнай хуйнёй. Якія яшчэ ёсць варыянты? Акрамя прывіднага, яшчэ раз падкрэслю, прывіднага шанса праз беларускіх добраахвотнікаў, якія яшчэ ёсць варыянты? Які ёсць варыянты? Вось тое, што Так. робіць Маргінес, напрыклад, гэта выдатны варыянт. Ахуенна. Я яшчэ на пачатку Дарэчы, я пераб'ю, я вас абодвух пераб'ю. Беларускі нацыяналізм, Маргінес вызваляе. Я вас обоих перебью, мне Справа просто, тут я секунду, я вас обоих перебью. Мне просто ў часе зараз пишут, типа, 8, блядь, 2 ружовых, нахуй, веруць у тое, што ПКК вызваліць Беларусь, нахуй, і армія нічога не будзе з гэтым рабіць, пиздец, як можна. Чалавек сядзіць у канфе і кажа, што мае стрымы маргінезаўскія, гэта змаганне з лукашызмам. Ну, просто як бы для спраўкі. Калі што, вось мы з такой пазіцыі зараз пануем. Вось. Ну, так я могу Короткая и раскрыть вставка. так само. Вось, только вы не перебивайте. Я лічу, что самые дзейныя люди, якія сапраўды робяць справу і супраць лукашызма, бо я ў лукашызме з лукашызмам атаясамляю. Бо я ў лукашызме ўжо 10 год. Я атаясамляю з лукашызмам не толькі існуючы рэжым, а таксама некую ідэалогію, якую паспеў пабудаваць Лукашенко, і тыя змены ў галовах людзей, якія адбыліся за ўсё паўленне Лукашэнкі. Таму я лічу, што любы чалавек, які размаўляе на беларускай мове, які робіць беларускі кантэнт, які для беларусаў, гэта нашмат больш дзейны чалавек, які дзейнічае ў рэчышчы беларускага руху. І менавіта на гэтай падставе я і раблю выснову, што нават ты, чалавек, які робіць беларускі кантэнт на беларускай мове для беларусаў, ты нашмат больш дзейны чалавек, чым любы існуючы зараз беларускі добраахвотнік, які ваюе на баку Украіны. Бо ён вось зараз у нынешні момант ён ваюе за інтарэсы Украіны, не за інтарэсы Беларусі. А ты, Маргінес, які стварае кантэнт, ты зараз робіш на карысць Беларусі. Ты змагаешься і супраць, можа, тут не трэба гэта казаць. Ты дзейнічаеш у рэчышчы беларушчыны нашмат больш, Супраць чаго змагаецца Маргінес? Ахвотнік, які ваюе зараз на баку Украіны. Бо з боку жоўтага кута ёсць толькі апеляцыя. Вось там калісьці... Хвілінку, з боку жоўтага кута ёсць контент, блядь. Я так само контент ствараю. Можаш пасмактаць хуй яму таксама, як... Мне здаецца, што я тут увогуле акрэсліваю відавочныя рэчы, а вы плаваеце ў нейкіх аблоках і не маеце дачынення да палітычнай сітуацыі. Я ведаеце, я як Дарашенко ў песні, як там было, блядь, я не памятаю, карацей, я іду забіваць, цябе іду забіваць, гэта я літаральна. Маргінес змагаецца супраць лукашызму, створюючы контент, а я? Конечно. Ты таксама. Я шчыра табе Маргінезу удзячны, што вы... Маргінес, у тебе застаўся контакт з Генай? Каб размаўляць на беларускай мове і рабіць контент для беларусаў. Мне здаецца, што гэта ўнёсак у беларускі рух. Да. Маргінес, у тебе контакт з Генай застаўся? А навошта табе? Не, я просто дашлі мы, калі ласка, спасылку на жоўты кут і з подпісам «Вось як трэба змагацца, блядь». З такім подпісам можаш яму даслаць спасылку? Я яшчэ свой дадам там. Вось так, блядь, пацаны змагаюцца, нахуй, з лукашызмом. Нормальные дефики, блядь, стоять на тым, что трэба нахуй запускать, блядь, бобутню в интернете, а не атрымоўваць досвед вядзення сучаснай войны. Каб што?
Ну, Хоча а потім тримаєш. про стрим, Как, блядь, как гляди, приехать... гляди. Таким чином, ми просто в Дискорді Це замовляємо, блядь, розсміялись. на стрим Я хочу, Лукашенка. каб ты нахуй. вось Мы ў мне- Дискорде я хочу, замаўляем на каб стрим ты Лукашенка. намаляваў гэты я хочу, каб ты намаляваў гэты вось вобраз будучага. Да давай малюй, І блядь, открываем ты Paint. яшчэ- каб ты яшчэ 1,5 ці там 2 ці 5 тысяч беларусаў прыехалі на ўкраіну з гэтых 5, хай добра, калі там палова застанецца, атрымаюць досвед самы сучасны вайсковы, каб што. Вось потым што вы будзеце рабіць? А потым яны павінны ўсе на мае стрымы прыходзіць просто і данаціць. Да. Гэта будзе, дарэчы, самым дык лепей яны Самым, блядь, карысным. лепей яны просто адразу не 2,5 тысячы, адразу 5 прыходзяць на твае стрымы, глядзяць і данацяць. Мне здаецца, гэта будзе ўвогуле перамога, він-він сітуацыя і для цябе, і для іх, і для І для Беларусі. Лукашенка. Бо донаты Для Маргінезу, Лукашенка яны... гэта будзе для Лукашенка нічога добрага гэта не будзе. Блядь, Маргінез, ты, сука, павінен, блядь, выпусціць пост, что ты рыхтуешь, блядь, удар по лукашизму на новый стрим для оборудования потребны, блядь. Так, Нейкі додаткові, магутны блядь. удар. Да. Стримы План будут Богдан выходить, Кулён. блядь, у якости 1080p, блядь. Так, задонатьте на Гэта, відос, де я блядь, буду той самый широко удар, идти по нахуй. вулиці. Як Сергей Тихановский. Потім Бля, а окажеться, что за що- этот... що Маргінез Что гэта за... насамрэч слава Почекай, блядь. багацейший Что за гэты написал, нахуй, что мне нечто ружове? А что, яка ружовість у тым, калі я, блядь, засвячаю, нахуй, что шансы прывітныя? А іншых шансаў, блядь, іх ввогуле няма. Дзе тут, блядь, ружовасць? Ну, ружовасць у тым, што ты не верыш у святы беларускі народ, які паўстане без зброі і пачне ебошыць Лукашэнку з трымамі Маргінеза. Так уже Просто я- паўставаў, блядь, 20-го Я года. вось Уже было. просто бачу вось эту карціну, выходзяць людзі, плакаты, там, блядь, мы, Маргінез, і пачынаецца там культурная рэвалюцыя. Лукашенко і сам хоче. Бля, гэта Вось як пісання Лукашенка. прозвішча Праблема таго, Беларусі каго ні в застрэлілі, адным застрэлілі ў сківіцы, блядь, не Тарайковскі, бо Тарайковскага там гэта такая, вось якога, блядь, на калені паставілі, сківіцу яго забілі, блядь. Вось як яго прозвішча? Я не памятаю такого кейсу. Блядь, ну ты памятаеш про вось гэты кейс? І потым ягоных потым по суду гэты, каго застрэлілі сківіцу, ён потым, блядь, праходзіў як гэта падазраваемы. Ужо забіты. Там вось якая хуйня адбывалася. Я шчыра кажучы, не памятаю. Ну я вось, блядь, гэты кейс... Нейкі мотоцикліст так быў. Ты пра таго кажаш? На шэў яго прозвішча. Нет, мотоциклист гэта з мотоциклом гэта было, блядь, гэтат на уруча, нешта такое. Там нікога, блядь, не забілі. Там просто выглядала гэтат жорстка, як іх скидывалі з мотоцикліст. Я кажу, гэта было гэтат во двары нейкага дому. Шута, не? Ну, Я шутов не быў, памятаю, шутов правда. быў, так, я памятаю. Во. Ну, дык Слухай, да сапраўды, бля, чаго по-моему, гэта шутаў. По-моему, да, яго прозвішча было шутаў. Да гэта ты да чаго? Вось, блядь, што, вось якія нахуй ёсць варыянты у людзей, якія будуць актыўна змагацца. Бля, чел. Бля, чел, Маргінез Ты робіць пишуть, ахуенный что контент. Ты пойми, блядь, беларускія мусора паглядзець, блядь, Маргінеза, І яны паглядзець, абасруцца як просто, Маргінез і глядзіць, абасруцца. як Маргінез глядзіць, як гэтага, блядь, Шабуцка, караля нахуй Палесе, блядь, яны паглядзець вось гэтага Тарашенко. Тарашенко, блядь, і все, нахуй. Беларускія людзі Тарасенко. першае, беларускія людзі Кароль першае, што яны Палесь. павінны зрабіць, гэта яны павінны вось адэкватна ацаніць тое, у якім становішчы яны зараз знаходзяцца. І становішча гэта зараз, гэта жорсткая дыктатура. Так. Так, вось Так, Гена так. Батулін, ён Дазваляе. ніхуя не разумее, што Беларусь жорстка дыктатура. Потому что не глядзіць, блядь, як ты глядзіш гэтага Пятрышчыка, блядь, толькі што назвал яго прозвішча. Тарашенко. Тарашенко, бой, бля, галасуй за Тарашенко. Так. Добра, людзі павінны зразумець, што яны ў цяжкім становішчы. А ты разумееш, што наступны крок, людзі павінны зразумець, якія спосабы эфектыўныя, каб пазбавіцца, блядь, дыктатуры, якія спосабы неэфектыўныя. І рухацца трэба, блядь, у бок эфектыўных. А ў бок Ну, так, неэфектыўных Пры тым, рухацца. што глядзі, а вось я калі на стрымах сваіх кажу, што трэба падтрымліваць вайсковых, там запрашаю Гену з БДК,
Гэта я ў гэты момант змагаюся з лукашызмам ці не? Ну я лічу, што ты робіш не калі ты заахвочваеш беларусаў. Ну вось я заклікаю данаціць там. Ну так, калі ты просто заахвочваеш людзей на тое, каб яны данацілі, ты просто робіш, ну ты сам падтрымліваеш Украіну і заахвочваеш людзей на тое, каб яны дапамагалі ёй у змаганні. У мяне да цябе ніякіх... Ну так а ў гэты момант я змагаюся Але з лукашызмам ці не? Я не, канешне, ты заахвочваеш окей. людзей у тым, каб Зразумелі. Украіна То бок я змагаюся з змагала. лукашызмам толькі тады, калі гляджу відосы Піліпа Дарашэнкі пра тое, як Бля, людзі я забіваюць. літаральна, блядь, Ты себе дакладна это не кажу. змагаешся з лукашызмам, калі дапамагаеш украінскай арміі. Калі ты дапамагаеш А украінскай я арміі, То бок ёсць градацыя, вось глядзіце. глядзіце. Для гледачоў, хто будзе глядзець гэта ў запісы, вся гэта хуйня пачалася з таго, што і жоўты кут, ты нясеш хуйню. Маргінез змагаецца з лукашызмам, блядь, хуй глядзіць. Всё так. Ёсць пэўная градацыя, разумееце, вось зусім не змагацца з лукашызмам. Гэта калі я запрашаю Батуліна і заклікаю данаціць. Наступны як бы ўзровень гэта стрымы, дзе я гляджу Шабуцкага і Дарашэнку, потым я не ведаю, які вышэйшы ёсць узровень. Ну скажем, стрым з Усавым там ці яшчэ што, а на самым версе павінна знаходзіцца той момант, дзе падчас стрыму з Усавым уключылася Maybe Baby, блядь. І некалькі хвілінаў я не мог гэтую хуйню выключыць. О, там змаганне, блядь, было такое, што увесь, блядь, палац У нахуй. мяне Венскую задніцу з- спацела ў той момант сціснення змагання. Маргінес, разумееш, хуй з ім ты, блядь, ти ж розумієш, я так само змагаюсь з лукашизмом. Мог я собі уявіть, ходячи А ти навіть не ведав об на этом, святкування, на Ти святкуванні змагаєшся годовини, з блядь, свого лукашизмом каналу, тільки у той мог момент, я, коли блядь, собі уявіть, що, оказывается, я, блядь, змагаюся з лукашизмом. Ну, ти тільки не змагаєшся з ім, коли кажеш ось таку хуйню на конту. А ты пачакай, вось а ты не лічыш, што гэта копіум у цябе просто такі псіхалагічны, табе зручна лічыць, Слухай, што тихо, ну давай. што лекцыі на Ютубе, што там, не ведаю, літаратурныя клубы і інтэрв'ю якія-небудзь, ну, Казёрава, там, іншыя, на Юра радуе, гэта сапраўды змаганне з рэжымам, а не просто спроба самога сябе пераканаць у тым, што ты маеш дачыненне да рэальнага змагання. Не, я так не лічу. Бо я не лічу Лукашэнку адзінай праблемай беларусаў. Я лічу, гэта не вынікае з таго, што я сказаў. Праблема беларусаў тым, што яны не знаёмыя з творчасцю Дарашэнка, блядь. Беларусы жывуць Гэта так, праўда. як яны зараз жывуць і маюць той рэжым, які яны зараз маюць, бо О, пошла коллективная отказность. тут няма ніякай калектыўнай адказнасці, бо Народ не тот. з Правильно? народам усё нормально, з народам усё нормально, бо Так, добре, давай я ще раз. абставіны. Я тебе переведу. Давай ще раз. Білоруси живуть так, як яны живуть. Протягуй думку. Я не буду адмаўляць пэўнаму плыву вось гэтай палітыкі, якую вёў Лукашенко, бо ён Кончи думку. Белорусы живуть так, як яны живуть. Паказаў, як можа быць пастаўленая палітыка ў дачыненні там да захада, да ўсходу і таму падобнае для многіх людзей, якія зараз з'яўляюцца там і дзеючымі палітыкамі. Ну, можа, некарэктна будзе называць іх палітыкамі, правільней будзе называць іх хутчэй функцыянерамі беларускага рэжыму. Міліцыянерамі. Кончи думку. Белорусы живуть так, як яны живуть. Лукашенко паказаў, як гэта можа адбывацца, і гэта ўсё адбываецца на вачах гэтых людзей, і пасля смерці Лукашенка, хутчэй за ўсё, гэтыя людзі будуць дзейнічаць так, як яны навучаны, яны будуць працягваць пэўную справу. Так, разумееш, чым праблема? Гэта не нацыянальныя Таму людзі. я кажу, што самая эфектыўная праца супраць лукашызму, якое я не атаясамляю выключна з постаццю там Лукашэнкі, я атасамляю яго з пэўнымі зменамі у грамадстве беларускім. Я атаясамляю барацьбу з Лукашэнкам. Таму я кажу, што, канешне, барацьба з лукашызмам, самая эфектыўная барацьба з лукашызмам гэта барацьба
у рэчышчы адукацыі і растлумачвання беларускаму Мгм. грамадству сапраўдных беларускіх каштоўнасцей, каштоўнасці свабоды, адукацыя, усё тое, з-за чаго пакутуе беларускі народ. Вось тут павінна весціся барацьба, бо Мгм. зараз усе астатныя шляхі для змянення сітуацыі, яны для беларускага грамадства закрытыя. Мгм. Таму я не кажу, не трэба я кажу, не трэба кідацца на амбразуру. Не трэба. Трэба кідацца ў адукацыю, трэба Мгм. растлумачваць тым, хто гатовы слухаць. І мне здаецца, што ў Мгм. Беларусі зараз многа людзей, якія гатовы слухаць, многа людзей, якія гатовы звяртацца да беларускай мовы. Можа, іх зараз не вельмі шмат, але наступіць момант, іх будзе больш. Мгм. Я у гэтым плане, мне здаецца, што той жа Зянон Пазняк, я паўтараю зараз шмат у чым словы Зянона Пазняка. Я не вельмі Я таксама, дарэчы. Я разумею, я не Асабліва вельмі пра падтрымліваю. Вось я пра гэта і хацеў сказаць, што я не вельмі падтрымліваю гэты яго рух у бок падтрымкі Украіны, бо я разумею, што можа гэта было не вельмі зразумела ў самым пачатку вайны, але зараз гэта дакладна зразумела, што беларускі удзел у вайне з Украінай не зробіць нічога абсалютна на карысць Беларусі і змаганне там з лукашызмам, з існуючым рэжымам Беларусі. Нічога абсалютна. Да. Такім чынам мы прыходзім да чаго? Падпісвайцеся на правы кут, там змагаюцца з лукашызмам. Можна, дарэчы, А ты, блядь, добраахвотники, это все хуйня, блядь. Так, ну, у тебя просто погляды Ружовые, у меня ружовые, блядь, не, я не тебе, я про... Да мне ж писал, блядь, кто-то, где-то, ты ж сказал, что... Ну там уже все, там отбылась переработка у чате, пишут замозки, выписаны из бузунов, записаны у невероятных. Я думаю, гэта просто ведаеш, часамі трэба даць суразмоўцы больш размаўляць, больш выказваць. Мяне запісалі просто карандашыкам, алоўкам. Зараз стерлі. Так. Можа і на гэты раз алоўкам. Запісалі алоўкам, як у фільме «Цёмны рыцар», блядь. Ведаеш, блядь, што робяць нахуй з тымі, каго запісваюць алоўкам у жоўтым куту? Ведаеш, чаму кут жоўты? Там поливаюць фанты ТСК. Ну, ТСК, ён же гэта казаў, што гэта сок, блядь, апельсинавы быў. Конечно. Толькі трошки перапрацаваны. Для вас што, нема розніцы паміж жоўтым і аранжавым? Ну, залежыць ад апельсінаў. Ну, не бачу ніводнага апельсіну жоўтага. Жоўты лімон. Ну, вось можа звярнуцца да жоўтага куту, ён табе патлумачыць. Зараз у куту пошукай, блядь, вот что знайдеш жоўтае, блядь, апельсин, нахуй, лимон, блядь, банан, помидор, блядь, вот все бяры. Карацей, трэба пропаведь просто прачытаць людзям і адразу все зменіцца. Украіна. Трэба паслухаць, блядь, як Маргінез глядзіць Maybe Baby, якая абудзіла беларускую нацыю. Подписаться, блядь, на канал, нахуй, в Телеграме «Жовтий кут». Треба такі, дарэчы, стварыць. Yellow Corner, блядь. Я спадзяюся, нахуй, што юз гэта свабодны. Ну-ка. Варыянт з тым, каб запісацца ў добраахвотнікі ва ўкраіну і потым спадзявацца толькі на міласэрнасць украінскай улады, на тое, што яна дапаможа нейкім вайсковым чынам вызваліць Беларусь, гэта, конечно, вельмі варыянт. Не, я звычайна людзей заклікаю да іншых рэчаў. Я заклікаю да эміграцыі і да падтрымкі вайскоў. Ну яшчэ лепей, ну канешне, да эміграцыі. Каб што? Каб пераўтварыць беларусаў у нацыю, у якой дзяржавы не хапае на свеце яшчэ адных. Адукацыю, походу, трэба атрымліваць у Беларусі, правильно? Бля, ёсць варыянт Yellow Corner купіць без гэтага ніжняга падкрэслівання.
Ты их купляешь, Гэта блядь, спасылка что занята, и нахуй? можно купить, блядь. Но ты ведаешь, что юзы в Телеграме можно куплять? Ты не ведал об этом? Пиздец. Блядь, ты только зараз даведался? Ну, якби я не займаюся, звычайно, тым, што купляю юзернеймы, блядь, у соседках. Калі я бачу, што заняты, я просто дадаю хуйню нейкую, типу, дадатковыя літары ці Блядь, падкрэсліванні. 104 тонкоины. 104 тонкоины каштуе, блядь, Yellow Corner. Гэта дохуя, по-моему. Ну так, блядь, там ты гэта паглядзі гэтыя шатырох лічэбнікаў, колькі каштуюць там всякие акабы, хуябы, блядь. Ну, вось збірай, карацей. $223, 93 центы, блядь. Аб'яўляем збор, які мы... Як ведаеце, як праект, ведаеце, трэба напісаць праект на грант, і там, акрамя На таго... змаганне з лукашызмам, Так, блядь. менавіта што, то бок фінальная мэта павінна быць зрынанне рэжыму. Але мы ідзем маленечкімі крокамі. То бок першы крок гэта стварэнне каналу жоўты кут. На які трэба... Першы крок павінен быць гэта адраджэнне беларускай самасвядомасці. Вось Так, гэта самая канешне, главная канешне. праблема. Гендеру беларускага не хапае. Калі б гендер быў беларускі, гэта б адразу ўсё змяніла. Тут, дарэчы, не вельмі разумею ўвогуле твае інтарэсы. Вось ты чалавек, які робіць беларускамоўны контент. І Так. калі я кажу, што у беларусаў ёсць такая праблема з беларускай самасвядомасцю, ты чамусьці пачынаеш абкідваць мяне хуямі. Вот што я тут Не, сказаў не зараз так? я не абкідваю хуямі, просто самасвядомасць і гендер гэта абсалютна ідэнтычныя паняцці. Я не казаў увогуле пра нейкі гендер. Ну, гэта я пра казаў, беларускі- таму што гэта адно і тое ж. Што такое самасвядомасць? Гэта ўяўленне аб тым, што ты належыш, ну, скажам, у гэтым выпадку да нейкай нацыі ці Та народу. мне ўвогуле паябаць на гэтую гендерную тэорыю, на тэорыю інтэрсекцыянальнасці. Я разумею, ўвогуле просто пра гэта гендерная... адмаўляю людзям, Просто якія самасвядомасць, кажуць пра яна нейкія літаральна гендеры, нічым не інтэрсекцыяналізм і адрозніваецца. таму падобнае. ад Мне той хуйні. паябаць. Вось у мяне ёсць два полы, мужскі і жаночы. Мне гэтага дастаткова, а гендеры ідуць нахуй. Ну, так же самасвядомасць ідзе нахуй. Таму што у нас ёсць Самасвядомасць генетыка. не ідзе нахуй. Чаму? Самасвядомасць гэта вось чалавек, калі ён на сябе ўвасабляе там беларусам. Ну, а калі я сябе ўвасабляю жанчынай, у чым праблема? праблема? Ну, таму што жанчына гэта не твой выбар, гэта твоя фізічная, біялагічна абаснаваная Ну, а я скажу, што беларус гэта не выбар. Беларусам можна толькі быць. Беларус гэта праклён, блядь. Я лічу, Беларусам што можна толькі быць. Калі ты беларусам стаў у пэўны момант, то з табой нешта не так. ты, па-першае, ты нараджаешся ў сям'і людзей. Яны могуць цябе Праўда? гадаваць як беларуса, могуць гадаваць як не беларуса. Калі ты выгадаваўся як беларус, Ну, у а цябе таксама я ёсць- магу сябе лічыць так- нігерыйцам. ты можаш сябе перавыхаваць у некую іншую. Я лічу, што нацыянальнасць гэта ніяк яна не звязаная, гэта культурны феномен. Нігерыйцам Таму магу так, ты зрабіць. можаш змяніць сваю нацыянальнасць. Ты можаш быць беларусам, ты можаш А перастаць. нігерыйцам? Ты можаш быць хрысціянінам, ты можаш стаць А мусульманінам. нігерыйцам я Таксама магу быць? нігерыйцам, ну калі мы кажам пра грамадзянства нігеры, так ты можаш ім быць. Ну, самасвядомасць, мы зараз пра самасвядомасць размаўляем. Я магу самаўсвядоміць сабе, што я нігерыец. Можаш, чаму не? Ну, а чым тады гэта адрозніваецца ад Не, ну, канцэпцыі гендера? У нас сёння дзень для адкрыццяў. Калі Маркінес ты змагаешся, блядь, з лукашызмам, я спадзяюся, блядь, для цябе сёння ніхуя недасягнальнага няма. Можаш уявіць сябе нігерыйцам, блядь, хусасыйцам, кім заўгодна. Усё Ты для уявіш, змагання, вот, так. ты сам уявіш сябе нігерыйцам, ну і ўсё, на гэтым ўсё скончыцца. Ніхто з нігерыйцаў не будзе ніхто з нігерыйцаў не будзе цябе атаясамляць з нігерыйцам. Таксама, калі ты ўявіш сябе жанчынай, ніхто не будзе з акаляючых цябе людзей атаясамляць Ну цябе. так, але ты казаў пра самасвядомасць. Ну, Калі вось я, напрыклад, лічу сябе беларусам, гэта не значыць, што беларусамі не будуць лічыць беларусам.
тое, што ты лічыш сябе беларусам, быць беларусам, гэта не толькі гэта не рэч самасвядомасці. Гэта Ну, таксама ты гэта не казаў пра толькі тое, што самасвядомасць табе як належыць. галоўнае, чаго не хапае беларусам. Не, яшчэ раз скажу, быць беларусам гэта, канешне, іметь сваю самасвядомасць, але таксама цябе павінны прызнаваць і іншыя людзі беларусы як беларуса. Гэта таксама састаўная рэч таго, каб быць А беларусам. нахуя тут тады Частка з якой складаецца самасвядомасць? з самасвядомасці, бо гэта комплексная рэч. Яна складаецца і з самасвядомасці, і з таго, як ты ўспрымаешся ў грамадстве. Ну, а калі я, напрыклад, лічу сябе, скажам, нігерыйцам, а мяне лічаць беларусам. То ты сябе лічыш нігерыйцам, а ўсе астальныя цябе лічаць Ну, дык, беларусам. а Ну, навошта ты тады, ў просто зараз прынцыпе, паўторыў ўлічваць... ягоныя словы, блядь. А навошта тады, ў прынцыпе, ўлічваць такі фактар, як самасвядомасць, калі ўсё вырашае група, якая цябе атачае? Ну, таму што калі перад табой стаіць пытанне, напрыклад, ці хочаш ты атрымліваць грамадзянства Нігерыі, усе астальныя могуць лічыць, усе астальныя нігерыйцы могуць быць згодныя на тое, каб даць табе гэтае грамадзянства, але ты, як чалавек, які не валодае самасвядомасцю нігерыйца, у цябе няма ніякай заінтарэсаванасці тым, каб яго атрымліваць, і ты як бы Ну, мы зараз, фармальна па-мойму, ім не пра становішся. грамадзянства казалі. Ну, дык, канешне, мы павінны выбраць нейкі кантэкст, у рамках якога мы кажам. Бо твае пытанні, яны таксама не маюць Ну, ніякага этнічнасць, дачынення ні да чога, этнас. калі ты ні пра што не кажаш. Этнос. Ну, калі мы пра грамадзянства, то гэта дыскусія не мае сэнсу, бо у грамадзяне можна запісаць каго заўгодна абсалютна. Это, ну, арбітральная такая рэч абсалютна. Ну, нікаго заўгодна. Каго заўгодна. Нікаго заўгодна. Каго заўгодна. Ты нігерыец, прыязджаеш у Польшчу, вывучаеш польскую мову, здаеш тэст, робішся грамадзянінам, там жывеш. Бо не здаеш 8 год. тэст. Для гэтага тэсты Не, робяцца. там- Калі існуе не, тэст, тэст- гэта тэст ты аўтаматычна ў любым значыць, што выпадку ніхто здаеш. заўгодна. Ты ў любым выпадку здаеш тэст, таму што ты Калі жывеш ты у ў Польшчы. любым выпадку здаваў бы Не, тэст, калі не, у любым не. выпадку ты здаваў бы тэст, то гэта адмаўляеш сутнасці тэсту. Тэст існуе для таго, каб Не, выбраць тэст сярод это фармальнасць. пэўная А група. галоўнае, што і галоўная перашкода для атрымання грамадзянства гэта што трэба пражыць у Польшчы той же самый, скажем, ну, наколькі я зараз ведаю, гэта 8 год для атрымання Павінен грамадзянства. вывучыць мову. Ты павінен вывучыць мову. Так, слухай, Ну так ты можаш яе здаць, а можаш не здаць. блядь, ты калі здаеш мову на грамадзянства, ты здаеш яе на ўзроўню B1 нахуй. Альбо І B2, нават магу B1 памыляцца ты зараз. можаш яе здаць, а можаш не здаць. B1 гэта значыць не ведаць мову. Такі невялічкі сакрэт, блядь. B1 гэта ўзровень мовы, блядь, здрасце, я насяльніка, хочу работать насяльніка. Маргинет, то ты... Я здаваў гэтыя тэсты, вы просто ніхуя не ведаеце. Я здаваў гэтыя тэсты, я ведаю, як гэта выглядае. Вось. А як B1 ты выглядае гэта- ўзровень А1? Это просто алфавит, блядь, Вы разумееце, перавесці. што з нуля за год польскую мову можна вывучыць як мінімум на B2. А ты разумееш, За год. што польская мова для нігерыйца і для беларуса гэта розныя рэчы. І вывучыць Ну, окей, за польскую мову два. для нігерыйца, для беларуса гэта Ён мае 8 год. 8 год, каб атрымаць грамадзянства. Бля, гэта просто такая нахуй зараз ракавая дыскусія. Не, гэта не ракавая Блядь, дыскусія, таму нигерыец, што... сука, Таму што белорус нігерыец не вучыць можа мову, быць блядь, за полякам. год, а нигерыец за 8. И Этнічна. что? Яшчэ Яшчэ раз раз. скажу, я акрэсліў я акрэсліў сваю пазіцыю. Я лічу, што прыналежнасць да пэўнай нацыі, вось менавіта нацыяналізм, тыя нацыянальныя дзяржавы, якія паўсталі, і тую ідэалагічны складнік, які яны маюць у сваім базісе, гэта культурная рэч. Ну, так. Таму Да, любы охуенно, можа блядь. зрабіць Я- грамадзянінам любой Пожакай, краіны. Маргинес, я пропустил Той же отказ. Что рабіць, блядь, все национализмы, это все охуенно. Белорусские доброохотники, все это хуйня. Вариант, блядь, про то, что Маргинес и Желтый Кут змагаюцца з лукашизмом про свой контент, я зразумел. Як пераможам?
Змагацца Ну, добра, робіць перамагчы як? контент будзем. Пакуль Пачакай, людзі не пачакай, паразумеюць і блядь, не як пойдуць перамагчы? з Бібліі вось так вось просто наперадзе Блядь, на да, палац ну, Маркінет, Лукашэнкі. як перамагчы? Ну, Так мы уже перамаглі. магчыма, перамога адбудзецца ўжо нават не пры тваім жыцці. Але Конечно. нават калі Галоўнае ну, данаціць, данаць, калі- мабыць, калі- калі-небудзь у будучым. калі думка аб тым, што перамога павінна адбыцца толькі я яшчэ хачу пабачыць гэтую перамогу, вось калі ты так думаеш, і табе абсалютна не мае ніякага значэння, якім коштам гэта адбудзецца, то тут няма нічога добрага. Я лічу, што кожнае жыццё беларуса гэта вялікая каштоўнасць і няма ніякага сэнсу і вось так вот лёгка раскідвацца так, як гэта робіш ты. Заклікваць Ну, глядзі, у мяне задание не любым, Гэта не любым, хуйня. не любым Хай гэты чалавек намаганнем беларусі перамагчы. Я працуе ў хочу, каб мы Хай паспелі гатуецца до 2067 года. Бо ў 2067 годзе будзе святкаванне тысячагоддзя Мінска. Я хочу, як Мінчук, тысячагоддзе адсвяткаваць, бо ну, такая дата, яна бывае толькі раз в жыцці. Мне бы хацелася яе застаць. Вось я хацеў бы, каб тыя добраахвотнікі, якія зараз ваююць на боку Украіны, каб у іх таксама была такая магчымасць. Але ж мне здаецца, што ў многіх такой Так, яны магчымасці- толькі забылі А цябе што набліжае? спатраць, Давай так, такім чынам. Добраахвотнікі, якія здабываюць сабе вайсковую славу, пабрацімаў, так далее, яны не набліжаюць верагодную наступленне будучыні, дзе яны святкуюць тысячагоддзе Менска, а стрымы Маргінеза, яны набліжаюць гэтую наступленне будучыні, дзе мы ў 2067 годзе святкуем тысячагоддзе Менска. Правильно зараз разумею? Ну, канешне. Бо гэта наше вось ідэалагічнае Бля, разыходжанне. Ну, не ідэалагічнае, а хутчэй, Сука, блядь. то, як мы бачым развіццё падзей. Я, напрыклад, лічу, што У мяне, блядь, аж до уши закололо, нахуй, блядь, скольки можно. Не, давайте будем скончивать эту дискуссию, потому что мы уже 6 годин стримим. Я реально... Потому что мы, блядь, уже перемагаем. О, так, я уже почув перемогу на своей шее, пробачься, мне треба отпочить. Немагчыма столько смяяться. Давай так, яшчэ 10 хвілінак, і ты адчуеш асалоду, блядь, перамогі ў цябе у устах, блядь. Да, правильно казаць не ў роце, а во рту. Падвялічыў адказнасць, вось цяпер ты да гэтага ты адчуваў адказнасць за сабой Маргінез не такую вялікую, а зараз крыху большую. Заходзім з Маргінезам, а мне, блядь, пачакай, я ж таксама змагар, блядь, з лукашызмам. Я не глядзеў нічога, акрамя вось як на стрымах. Калі ты вядзеш канал па-беларуску, выдатна. Так. А калі вяду па-расейску, тады я змагаюся з пуцінізмам. Ну, гэта табе трэба да фармальнай логікі схадзіць, каб даведацца адказ. Добра, а што такое фармальная логіка? Давай, колькі законаў фармальнай логікі ты ведаеш? Не, вы ў гэтую размову не пойдзеце. Не пойдзеце, ну потому что я хочу завершать стрим. Я не буду слухаць эту хуйню про фармальную логіку. Идите ў пизду, блядь. Блядь, ну слухай, паслухаўшы хуйню, блядь, про тое, што ты змагаешся з лукашызмам. Я думаю, гэта акурат добрае завяршэнне стрыму. Мы пазмагаліся сёння 6 гадзін з лукашызмам. Вось, я думаю, на сёння хопіць. Вось, трэба добрых рэчаў павінна быць мала, то бок, ну, пазмагаліся і хопіць. Як бы делу время потехи, делу время змаганню час. Вось, я думаю, што дазаванае змаганне з лукашызмам яно больш эфектыўнае, чым вось так вось узяць 15 гадзінаў адразу. Не, так не пойдзе. Можна перамагчы. Не, там можна перамагчы нешта іншае. Вось. Лукашызм, напрыклад. Так. Дарэчы, мне трэба зараз што-небудзь знайсці. А хаця, я думаю, у меня праблемы не будзе знайсці кампазіцыю, якую паставіць на завяршэнне. Давайте, карацей, будем развітвацца на сёння. Ну, я маю на увазе з канфой.
Вот я С отключаюсь. лукашизмом, а с лукашизмом. Мы не Это будем развиться с вообще не лукашизмом. глядачи, З лукашизмом не мы працягнем змагацца. Так, з Лукашыным абавязкова. Вось, магчыма, нават заўтра мы працягнем вечарам. Наступны стрым будзе. Трэба хотите? себе Таму статус Лукашенко, нахуй канале, давай блядь. там, трымайся, закупі сабе крывалолу нахуй і рыхтуй задніцу сваю, анус. Мы ідзем. Гэта мы, як пісаў Іван Дарашенко. Все, давайте, я отключаюся, усім добраніч. Давай, дзякуй за змаганне. Так, дзякуй, што прыйшоў. Не ходите на Украину, гадуйте детей в Беларуси. Дякую всем. У Польшчы ты хацеў сказаць. Все, давайте, всім да Не, у пабачэння. Так. Бачыце, які кемлівы хлопец. Нормально, шчыра сказаў пад канец. Гадуйце сваіх дзяцей у Польшчы, на Беластотчыне. Где-то я разумею. Это база. Так, а Беларусі хай жывуць любители русні. Такс.